Вітаю, Вячеславович. Доброй раніцы, добрый дзень усім. Сёння гуляем у Broken Sword Shadow of the Templars. І гэта самая першая гульня ў серыі, самая першая гульня ў серыі, але гэта рэмастар яе. Арыгінал выйшаў у 96-м годзе. Серыя, я не палічыў, колькі іх там, але гэта даволі вялікая серыя Broken Sword, гэта серыя квестаў. Я не гуляў ні ў аніводную ўвогуле частку, я не ведаю іх сюжэтаў, нічога, я поўнасцю прапусціў гэтую серыю і даведаўся пра яе даволі позна, дарэчы. Я, можа, дзесьці ў 15-м годзе дзесьці пра яе даведаўся і абсалютна прапусціў яе існаванне цалкам. Вось, так што для мяне гэта абсалютна поўнае такое паглыбленне самага пачатку. Паглядзім, я спецыяльна не глядзеў ніякіх відосаў па ёй, нічога такога, таму літаральна будзем глядзець. Вось, рэмастар сам не змяніў нічога, то бок, глобальна, ён змяніў, але толькі візуальны стыль. У астатнім ён заяўляюць, што поўнасцю пакінулі як было, нічога больш не зменена, і гэта важна, таму што ў гульні выходзіў яшчэ адзін рэмастар, Director's Cut у 2009 годзе. Там яны назмянялі рознага нададавалі, і тады я так бачу, водгукі нармальныя, але я так разумею, ўсё ж такі трошкі адхілілася кудысьці ў бок ад таго, што ўвогуле ад арыгінальнай, скажем так, Broken Sword. Вось, мы якраз такі арыгінальную і паглядзім. Вітаю, Рыгана. Рэтра-пятнічка ў нас. Будзем адразу пачынаць, бо гэта ўвесь уступ, мне ведаў ніякіх няма і не магу больш падзяліцца з вами больш нічым. Так, режим. Оригинал я ожидаю, классик. Ага, зразумеў. Карацей, ёсць гісторыя, і тады яна проста як больш сучасная інтэрактыўная гісторыя атрымліваецца. Мы ўзаемадзейнічаем з аб'ектамі, пакраху у нас прыбіраюцца нейкія элементы. У прынцыпе, насамрэч гучыць няблага. Але я бы... і па тыпу, напрыклад, дзеянні, якія не спрацавалі, яны проста прыбіраюцца, каб у нас яны пакраху змяншалася колькасць дзеянняў, каб мы маглі прасоўвацца прасцей наперад. Такое, гэта больш сучасны геймплей, я жадаю больш класікі, таму што мы ўсё ж такі ў гульню 96-го гуляем. Вось, я паспрабую класік. Цікава, што я таксама яе неяк прапусціла, хаця якраз у той час такое любіла. Дык вось, у нулявых я шмат, вельмі мне падабаліся квесты, проста я не, зноў жа, у нулявых ты якія дыскі табе ў рукі трапяць, у тое ты і гуляеш. Звычайна гэта тое, што ёсць у сяброў, у знаёмых, там у каго-небудзь яшчэ, альбо тое, што на прылаўку ты пабачыш, вось у тое ты і будзеш гуляць. А Broken Sword проста міма мяне прайшла. І калі ўжо пайшла эра інтэрнэта, гульні праз інтэрнэт, і ты даведваешся пра рэчы, якіх, раней ты проста не бачыў нават. І вось Broken Sword абсалютна мяне абышла. Усё ж такі перамалявалі выявы, не дзяшу, што з дапамогай шыі, але прапарцыйныя аб'екты засталіся там жа. Ага. Я не чуў, дарэчы, што з шыі. Выглядае, я не ведаю, мне складана параўноўваць. Тут ёсць арыгінальная графіка, так што калі ў нас будзе нейкія шыічныя такія канкрэтна... Проста для шыі я лічу, што якой-небудзь тэкстуру там каменьчыкаў, напрыклад, абнавіць ёй, чаму бы не, так? А на персонажах гэта будзе адлюстроўвацца і заўважна. Таму калі мы пабачым нейкія прызнакі шыі, я не жадаю у гэты самы, у злавешчую даліну гуляць. Паглядзім яшчэ. Зноў жа, але водгукі даволі добрыя, таму, хутчэй это ўсё нармальна. Вітаю, Еска, гаспадар. Калі не памыляюся, у гульні ёсць магчымасць пераключаць у арыгінальную. Так, там ёсць. Так, можна і старую, і перапрацаваную версію паглядзець. Добра, будзем гуляць у класічную, як яно і было. Гэта мяне і больш за ўсё цікавіць. Не буду я кантролерам сёння карыстацца, мне зручней мышкай у квесты гуляць. Ага, окей. А мне патрэбна націскаць? Дык, я зразумеў. Зразумеў, зараз. Гэта і ёсць наш туторыял. Звычайныя квеставыя штукі нам вельмі падрабязна тлумачаць, як квесты працуюць.
Інвентар, добре. Я не пам'ятаю ніводний квест, який тлумачив би, як у його гуляти. Щиро. Ось зараз тільки розумію, абсолютно ніводний квест ніколи не тлумачив, як і що з ним робити. Paris in the fall, the last months of the year and the end of the millennium. The city holds many memories for me of cafes, of music, of love, and of death. Окей. На бістро напав клоун. Чудовно, хоча за все для забойства чоловіка. As I picked Неблагий myself початок. up, all I could Початок. hear was the ceaseless drone of traffic. Life went on around me. But the explosion was to change my life forever. Самий адекватний варіант ось зісти. Можна побігти за гэтым самым, ну, за клоуном. Теоретично, так? Що у нас? Я, може, не зовсім I зрозумів, як contemplated взаємодіяти. crawling under the umbrella and pretending none of this had ever happened. I А як? contemplated Мгм. crawling under the umbrella and pretending none of this had ever happened. Рукішки, ну, неблагий початок, так? Вітаю, Роведак. Ну, я бачу шмат варіантів. Я зараз трошки інше спробую зрозуміти. Гэта... Я дрэнна, можа, паглядзеў гэта самае. Туторыял. Не, мне падказкі не патрэбна. Мне патрэбна яшчэ раз туторыял. Мне падаецца, вось гэта справа зверху. Дапамогла... Не. Переключэнне ўзаемадзеяння. Яшчэ раз, ну навялі, так. А як мне переключыцца? Ага, ўсё, просто левая правая кнопка мышы. Зразумеў. The umbrella had protected me from the bomb blast, but it was of no use to me now. Окей. I considered climbing the lamppost, but it wasn't going to shed any light on the affair. It was an iron lamppost. Окей. У нас каламбурчикаў чакаецца шмат. Ну, агульна пакуль ніякай карыснай інфармацыі, калі што. I considered straightening the table, but I figured it best not to disturb the evidence. The table had been overturned by the explosion. Добра, давайте ў кафе. Кафе, як мінімум, павінна скончыцца хутка. Опа.
Мертвое тело. Одразу I трупок tried not шукали. to meet his stare as I searched the dead man's pockets. No wallet, no papers, no credit cards. The guy's past was a blank page. Будаваць касмічную станцію мы будзем без туторыяла, вось квест гуляць. Ну, блін, параўналі касмічную станцію нейкую будаваць і, блін, цэлы квест праходзіць, а? The sight of the dead guy's staring eyes turned my knees to jelly. Чакайце, как гэта што, это паразмаўляць? Альбо то просто выглядала, быццам бы ён там цалаваць будзе зараз яе. Анімацыя. Oh, my head. Never. Да речі, можна імгненно How переключитися much пам'ять vodka графікою. did I drink? Oh, no, don't tell me. What is your name, Sherry? George Stobart, ma'am. Oh, American. She asked the question quite innocently, but I could sense her reserve. It was something which seemed to afflict all Europeans. You look like you could use a little help. I could use a little drink. I feel sick, dizzy, and bruised. I don't even remember the party. Just relax and take it easy. You've been knocked out. You don't say. What happened? There's been an explosion. You should try not to move. Are you a doctor? Я доктор. Так, я доктор. Yes, I am. I studied under Dr. Benton. Who is he? Only one of the most brilliant medical minds on this planet. He taught me everything I know about medicine. Can you remember anything at all? No. I need a drink. Pour me a brandy. Бренді. Але ж, ну, бренді... Ну... Бухлішка-то добра, але... Я не ведаю. Я не лекар. Так-то. Ну, ну давайте, нехай буде Is that бренді. straight or with ice? Just give me the bottle with a cheat on it. I guess a little drop won't hurt. Ага. А ось з бутелькою, коли адмовите її у бухле. That's better. She knocked back the brandy as if it was water. I was glad I wasn't picking up the check. What about the old man? Is he dead? Так, він мертвий. Yes, he is. Ah, mon Dieu. I've never seen a real life corpse before. Except for Grandmaman. That was different. She was family. Has he gone stiff? I shouldn't think so. He's only been dead a few minutes. Я, конечно, не спеціаліст по тим самим енкліках, але такого, якщо не чекав, побачити. Ну, нормально. До речі, глядіть, яка є справа. У перамаляваным варыянце ён як бы яшчэ нармальны, ён просто як быццам бы упаў, так? Але там ён літаральна месіва. Ну, у арыгінале. Гэта літаральна ён просто месіва. Вы бачыце гэта? Яго і зрабілі, карацей, больш такім прывабненькім. Так, варыянты. Што пра клоуна, хутчэй за ўсё нічога не ведаю, пра мужика не спытаем. Did you know the old man? No, monsieur. I never saw him before. А Do клоуна you ти бачила? remember what happened when the clown entered? I remember that horrible tune he played all right. It was like a funeral dirge. I'd never liked accordion music either. Окей. Stay here, mademoiselle. I'm going to look around for evidence. Я аж муренний детектив. Я ж розбираюся, правильно? Ну, більш нічого активного я тут, до речі, не бачу. Можна просто на The це waitress подивитися. was clearly suffering from shock. Так, ну мертвое тело мы огледзелі, нічога інфармацыі па яму няма, тады пабеглі шукаць гэтага клоуна. Не падаецца там Марыо? А, не, яго ўвогуле дадалі, это не арыгінал. Ён пабег вось сюды, я бачыў. У паліцыю звоніць не будзем, не-не-не. Мабільных тэлефонаў яшчэ не было. Ну, як бы былі, але не вельмі актуальна, тым больш, што ён у амерыканец, які ў Еўропе. Ну, яго дакладна ніякай сувязі тут няма. Але ў паліцыю увогуле правильно было б патэлефанаваць. The drain pipe looked as if it would bear my weight. Окей.
It Куди was він a мог plastic подеться? crate. Ну, окрім, ну, у каналізацію, хутчэй за ўсё, але... У сметніцах треба поколупатися, це саме важне. There was nothing of interest. It was a battered old trash can. Мы зараз оглядим еще смете, какое тут есть. Потому что у нас есть коробки взаимодействия, что ж такое сегодня? I examined the boxes closely. They were damp and smelly, and decided Я they- просто зажидаю усього сміті, я хобокоп, розумієте? It smelled like someone had dumped a truckload of fish in a locker room on a hot summer afternoon. Опа, кота знайшли. Добро. The window was protected by stout-looking iron bars. По спробуємо зараз полезти. Каналізацію я не вельми ожидаю. Полезли. I took a deep breath and prepared to climb the drain pipe. Оп, I guess the clown полезли. had an escape over the rooftops. Добро. А сказав, що виглядає, бицем би витримаю. Тоді один шлях. Угу. I tried to lift the cover with my fingers, but couldn't gain any leverage. Мне потребуется что-нибудь. Давайте отломаем тогда эту трубу и трубой скористаемся. I decided I'd had enough of messing with that drain pipe. Окей. It was a heavy cast iron cover. До речі, я ось не впевнений, але в оригіналі анімація виглядає більш м'якою. Усё ж таки. Ну, ось гэта дамалёўка, хутчэй за ўсё ж таки шыічная. Таму што ёсць пэўныя моманты, калі неяк ён-то так расцягваецца і, ну, як бы, скажем, не ведаю, пакуль адчуванне, што ўсё ж таки арыгінал трошки больш анімаваны лепей. The cover was too heavy and awkward to lift with my bare hands. А чым я магу тут дапамагчы? Або... Ну, сур'ёзна, павінна быць хоць нешта. Ну ладно, There was пойдем nothing отсюда, of да. interest. Ён дакладна пабег сюды, мы гэта ведаем. У нас толькі адзін шлях застаецца, вось туды пайсці. Цішэй. Hold it, right there. Whoa, don't shoot. Жандарм. I'm innocent. I'm an American. Can't make up your mind, huh? I demand to see the American consul. Drop your weapons and get down on the ground. Put that thing away, Sergeant Moo. I apologize, monsieur, but I cannot permit you to leave. Am I under arrest? Ah, no, I would simply like to ask you some questions. En avant, to the café, marche. What a mess. This bombing is an outrage, is it not? Stop that, monsieur. Stop holding your breath at once. Has it occurred to you that he may be dead, Moo? Oui, monsieur. But I prefer to look on the bright side. Besides, I recall a case where the killer escaped by feigning death. However, in this case, the man is quite dead. Clearly, the killer knew of his presence and... How many times have I warned you about premature extrapolation? All we know is that he is dead. It seemed reasonable to assume... A great detective assumes nothing. Take Maigret, for instance. But he was a fictitious character, monsieur. Why? He was no more real than Poirot or Tintin. That's different, Moo. They were comedy Belgians. Anyway, it is unlikely that even you will learn much from talking to the dead. Examine the girl and take her statement, if you can. I doubt if she is in a fit state for questioning, monsieur. It smells to me as if she has been drinking. As I feared,
We have stumbled upon a den of iniquity, Moo. Leave her to me, sir. I am used to handling drunken women. I do not doubt that for one moment. Et maintenant, to business. Your name, please? Зараз нас запитувати George будуть. Stobart. I'm from Блін, California. ви бачите, вельми складно. Тут нема. And what brings you to У мене нема ні Paris, паузи, нічого, Monsieur тому Stobart? я не можу припинитися. І... ось, почекайте, припинилися. Все ж таки на Escape натиснув і хоча б припинилися. Давайте кришечку пробіжимося. Тут нічого такого звиш нема. Якби воно все візуально зрозуміло, мені подається, навіть без розмов. Але ось, ну, лейтенант і жандарм, я так розумію, не лейтенант, а як він, детектив, коротше. Уже одразу приїхали на місце. Спинили нас і зараз ведуть дослідження. Ми дали жанчині бутельку бухлішка. І зараз визначилося, що я не можу її нормально опитати, бо вона бухає. Ну, ось такий розклад. Travel. I'm touring Europe. А ми You американець chose well. у The Парижу. city is most beautiful at this time of year, no? Yeah, I guess so. Apart from the bomb blasts. Were you in the vicinity of the cafe at the time of the explosion? Yeah, I was sitting out on the sidewalk. I was lucky I wasn't killed. The inspector passed over my remark with no reaction. Did you see the deceased enter the cafe? Так, ми бачили, що він заходив у кафе. Yes, I did. Was he alone? Yeah. And did he say anything to you? No. He was more interested in the waitress. Did you see anyone else in the cafe? Так, ми бачили клоуна. Yeah, there was a guy dressed as a clown. Може, мені потрібно He was carrying an дурний accordion. варіант обирати? An accordion? Bon, the picture is forming in my mind, and it is not a pretty one. Ось, до речі, у мене зараз, я сумніваюся, але мені The хочеться girl all right, Moo? О, добре, я можу спиняти все ж таки, хоч припиняти цю діалоги. Я хистаюся трошки поміж оригінальною графікою і ремейком. Трошки. Тому що мені подобається, що я більш докладно бачу лінії, але коли йде анімація, оригінал, ось на кон того, що, до речі, ось, ну, про те, що, до речі, оригінальну графіку цілком малювали руками, гэта зауважно. Хутчэй за ўсё было намаляваны скетчы поўнасцю, то бок поўнасцю прамаляваныя скетчы, і потым па ім зроблен ужо просто піксель-арт накладзены. Вось, і вось гэтая пластычнасць анімацыі, як бы, калі ты бачыш нават на нізкіх полігонах анімацыю, ну, такую, по типу, ручную, то яна потым перакладаецца добра, і ты як бы дамалёўваеш сабе і бачыш, як чалавек лініі маляваў, так? Але тут зараз ёсць трошкі, ўсё ж такі, атрымліваецца ўсё ж такі выкарыстоўвалі шыі і для анімацыі таксама, таму што бачна, што месцамі якраз такі з-за недакладнасці гэтых ліній там час ад часу расцягваюцца яны неяк, і анімацыя менш складная атрымліваецца. Чаму ён распавядае ў мінулым часе? Ну, па тыпу, ён бачыў, так? Ну, па тыпу, ўсё адбылося толькі што, але гэта ў мінулым часе. She'll live if she survives the hangover. She says the American claimed to be a doctor. He forced her to drink the brandy. А I can ё-моё. explain everything. Can you, monsieur? Almost everything. Eh bien, I have heard enough. What do you mean? I am satisfied that you know nothing. You may leave. I hope this little incident does not spoil the rest of your vacation. What about my personal safety? Can't you at least give me some advice? What can I say? Stay alert and look out for suspicious character. And don't cross the road until the little man shows green. Great advice. I honestly believe you are in no danger, monsieur. Should you remember anything of importance, please contact me. My card. Thanks. That is all. You may go. There's not much to go on, monsieur. On the surface, no. But what lurks inside the subconscious? If the door can only be opened. Are you serious, monsieur? I thought your interest in psychic detection was purely academic. Academic?
You are about to witness a scientific breakthrough. А ё-моё. Окей, удачи вам. І він збирається зараз своїми ментальними силами дослідувати цю справу. Так, я візитку отримав. The card read Augustin Rousseau and gave an address to the south of the Montparnasse Cemetery. Угу, окей, адрес просто. Так, до речі, тут всі відкази у вигляді значков. Можна вибрати ніби правду, а у виніку Джордж може отролити. А, я забувся, я просто в цей момент чатку, може, прочитав, я пропустив момент, коли він називався. Я не зауважив, що він Джордж. Так, сержант. The sergeant was a scrawny man in his 50s who resembled a constipated chicken. Женщина, будь ласка. Excuse me, mademoiselle? Hi, my name's George Stobart. Oh, an American by the sound of it. Yeah, that's right, on holiday in Paris. Some holiday, huh? You were here when the bomb went off? Sure was. Sat right out front of the cafe. Did you notice a middle-aged man, maybe 60, with an hat and overcoat? I О, couldn't believe it. подозрона як. She hadn't even asked how I was feeling. Yeah, he went inside just before the bomb exploded. You weren't related to him, were you? Oh no, nothing like that. I am Nicole Collard from La Liberté. Well, what's that, some kind of nightclub? No, it is a newspaper. You're a reporter? I'm a freelance photojournalist. Say, you could interview me about the bombing. You know, an eyewitness account. Minutes after the outrage that shook the whole of Paris. You know, real life drama, human interest, that kind of stuff. I'll just stick to the facts, thank you. Did you see who planted the bomb? I know it sounds crazy, but he was dressed like a clown. Oh God, it's him again. Літерально, ну там був просто діалогу момент, коли Джордж такий. О, блін, а ти не читаєш мене питати, там, блін, чоловік бачив своїм очима, як все здарилося, і ввогуле не цікаво, вона така. Що цікаво, вона одразу бачила, ну, вона супер подозрона, вона одразу ведала про мужика, ну, ахвяру гэтага вибуху, вона одразу про його ведала, і до того яшчэ, як даведалася, що, ну, блін, вона, откуда вона гэта ведае? Who's the guy you were supposed to meet? His name was Planter. I didn't know him. А, but he добре, called me ну last домовилися night. зустрітися He з said he ним. had a story which would interest me. He asked me to meet him at the cafe. I guess I'll never know what he wanted to tell me. Not unless you have Rosso's gift for psychic interrogation. Супер детектив. Have you met the clown before? It's a long story. I have plenty of time. I don't. Клоун забойця. Добре, блін, не жадає нас з нами розмовляти. Do you know a police officer called Rosso? Rosso? Our paths have a knack of crossing. If I didn't know better, I'd stay with deliberate. Have you seen Rosso? Is he here? He's inside, attempting to question a witness with his psychic powers. That guy is weird. Yeah. You speak very good English for a French girl. Thanks. You speak very good English from America. Коментар такий. Ён такий каже: "О, ти розмовляєш, вельми добре розмовляєш на ангельській для француженки". Яна така: "А, ну неблаго, ти так само вельми добре розмовляєш на ангельській для американця". Просто. Вельми неблаго, вельми неблаго. Look, the inspector gave me his card. I didn't know his first name was Augustin. It suits him, I must say. Добре, не халявя не жадає з нами розмовляти. How did Там. Plantar get your А, я card? можу запитати Well, the кілька разів. newspaper La Ага. Liberté had written an article linking two unsolved murders, one in Italy, the other in Japan. The cases were remarkably similar. A wealthy victim, no apparent motive, and a costumed killer. Planter said he could supply me А with more Фантастик Дізі information. відправляється D500, дякую велике. До речі, сьогодні будемо десь про полтори годинки ролить по нашій, ну, по нашому спису лідерів. І поглядім, може нейка випадкова гульня, ну, нейка випадкова гульня у нас трапить на ауторковий стрім. Довідаємося пізніше.
Rosso didn't blink when I told him about the clown. It's as if he already knew. That is typical of a cold fish like Rosso. I've seen cheeseburgers with more spunk. Why won't you tell me about this clown? Why do you want to get involved? Because he almost killed me. Isn't that reason enough? I guess so. Listen, I'll give you my phone number. You help me with my story, and I'll let you in on what I know. And let's get one thing straight right now. This is strictly business. Okay, it's a deal. I have to go develop these pictures. Bien pour monsieur. Fine, I'll, see you soon. Що ж таки телефон отримали? О, газетка. Тільки зараз зауважив. Wrapped around the lamppost was a newspaper. The leading article referred to the visit of a Nobel Prize winner from some unpronounceable Eastern European state. That was the only news story. The rest was rumor, gossip, and sensationalism. Then I noticed the writing at the foot of the page. It read Salah ad-Din, 1345. Добре, Розного там у газетці був адрес. Новая допомога по предметах? Ну давайте. Почитаємо. Ладно, гэта вельмі базовыя рэчы. Можна агледзець яго. Угу. It was a Paris daily tabloid newspaper, full of sex, scandal, and sports results. Могу я її... ну, в принципі, прокласти її, куди я можу її прокласти. Могу я її проверить? Амбреллу свою гэтую. I contemplated crawling under the umbrella and... Угу. Там у нас уже ні халеры няма. Я больше не могу нічого тут агледзець. Усё, ну тады пайшлі. А гэта такі працуе, і ўсё нармальна. Выбухнула і выбухнула. Like a silent warning to leave him to get on with his job. Hi, can you spare a few minutes? I thought you'd been arrested. No, it was a misunderstanding. When he pulled that gun, I thought that was it. Those automatics pack quite a punch, you know? He made a mistake. He thought I was a terrorist. You? A terrorist? He was only doing his Elder duty, I Kings guess. 2 відправляється 1000, дякую велике. Бачив ти клоуна. Did you see a clown come by this way? A clown? Like in a circus? Yeah, with makeup and a big red nose. Huh! Those guys are funny, aren't they? Not in my experience. I love the circus, especially the horses. You haven't answered my question. Have you seen a clown? You think I've got time to watch everyone who passes by? Some of us have to work for a living. Look, I know you're busy, but surely you'd have noticed a clown. I told you already. I didn't see a thing. He was wearing multicolored baggy trousers and makeup. There'd be a poor sort of clown if he didn't. Ти діалоги. Вельми корисний відкази від його. Listen, I have to find that clown. He's a killer. Say, who are you anyhow? A cop? No, of course not. Він, Do I look like він a не cop? збирається нам I відказати guess на not. прямое How питання. do you know this guy's a killer? Did you see him in action? Didn't you hear the explosion? The cafe was blown up. I wondered what that bang was. Any bodies? Yeah, an old man was killed. Merde. I didn't think it was that serious. What about the waitress? Oh, she's fine. Thank the saints. Did you see an old guy with a briefcase? Wait, silly old coot. Do you know what he said to me? Work fascinates me, he says. I could watch it all day. Quelle vite. I could have knocked his block off. Вось яго ён запомніў. Пра клоуна ён не бачыў нічого. Ну як, ён не адказаў нам напрямую, што не бачыў клоуна. Ён казаў усё, што заўгодна, але нічога канкрэтнага пра клоуна.
Ну, канкрэтна ці бачыў ён яго альбо не. Зато вось мужика ў шляпе, вось гэтага якога забілі, ён адразу такі: "А, ну вось гэты мужик, я яго запомніў, так". І ён сказаў, што яму падабаецца глядзець, як людзі працуюць. Did you recognize the old man? No. Should I have done? Was he a celebrity? No, but I guess he is now. His name was Plantar. Was he the one who died in the cafe? Yeah. That's too bad. Now I wish I hadn't called him what I did. If only I could turn back the clock. If only I'd been more tolerant. Regret and remorse are strange emotions. They really bring out the hammiest actors in people. Ён шкадуе аб тым, што ён неяк абазваў гэтага мужака і зараз раптоўна пачаў вельмі моцна шкадаваць на гэтую тэму. Прыкалдесныя дыялогі. Так, зараз дайце-ка момант, я трошки ў боце ўключу больш паведамленняў. Ось так, зробім. Добра. Я не думаю, што яму патрэбна даваць Would you like to што-небудзь. read my newspaper? Газетку дадзім пачытаць. I haven't got time to read that. Can't you see I'm busy? You could read it on your lunch break. 10 minutes is all I get. And if my boss had his way, I wouldn't get that. He'd have me on a drip, so I didn't have to stop to eat. Oh, take the newspaper and quit complaining. Сапраўды, можа пачытаць газетку? Я думаю, гэта так. Ah, look at this. Damn bleeding out liberals. Yeah, save the dolphins. Catch them and eat them, I say. All that fuss over a bunch of fish. Nah, that's more like it. Look at the size of those. Like champagne bottle corks, no? Ah, what's this? Saladin running in the Prix de l'Arc de Triomphe. It's a racehorse? A horse? A legend. Bucephalus reborn, mon ami. Like a streak of lightning she is. Абсолютно рандомная фігня. Дав йому газетку почитати. Почекайте, гэта реально впливає? Won't you keep an eye on my hole? I'm off to put some money on that knife. Вось гэта нечакана. Ладно, гэта тое, што і патрэбна было зрабіць. Ну там дзірку капаў, я ж магу ўзяць ды правесці ўніз. Добра. Дзюрку, добра, я думаў, там уніз правесці можна. Ёсць телефон, ёсць набор інструментаў, ёсць дзверы. Слухайте, там же я просто не зусім чакаў, што гэта будзе ўвогуле куды-небудзь правядзе. Такой, о, газетку можна It was даць. a battered metal toolbox. Інструментики. I'd found just what I wanted. A tool for lifting manhole covers. Ідэальна. З ёй мы можам там падняць гэта самы люк. І ў каналізацыю пралезці. Телефон. Ніколь Колорад. Ага, гэта набор. Цікава. Я магу патэлефанаваць, гэта нашы, ну, заметкі па тыпу, куды я магу патэлефанаваць. Можна Ніколь гэтай патэлефанаваць адразу зараз. Ну-ка, што будзе? Bonjour, que là? Oh, hi. It's George Stobart, the American at the cafe. Ah, oui. You said to call if I could help. Have you any news for me? Well, I haven't had a lot of luck. You found nothing. No. Look, I'm very busy right now. Call me if you have any news, okay? Oh. Yeah, I guess. Adieu, monsieur. Yeah, see ya. Я разумею, чаму яна такая крутая, ну, чаму папулярная серыя, таму што, ну, анімацыя, ну, вось у арыгінале, для 96-го года, чмуры якая падрабязная гульня, і, ну, гэта Set into круто. the huge gate was a smaller access door. The door was securely locked. Ніколь перамалявалі. Ну, вось, яно, я вось, у статыцы, калі вось, ну, просто як ёсць, мне падабаецца больш новае, але у дынаміцы мне больш There was падабаецца nothing ўсё ж такі inside the арыгінал. tent except a large toolbox. Ніколь, дарэчы, месцамі яна больш такая, яны перамалявалі яе, арыгінальныя проста месцамі, можна падарожнічаць. Добра, пакуль туды не паедзем, я жадаю пралезці туды ў каналізацыю.
Так. Давай-ка, отчиняй. I lifted the cover to reveal what smelt like the entrance to a sewer. Адзінае месца, куды гэты хлопча мог падзецца. Чырвоны мячык. Адкуль бы ён мог узяцца? Арыгінал выдаткалі каля 1 мільёна фунтаў. На той час вельмі вялікі бюджэт. Это ачмурэць які вялікі бюджэт. Green slime floor. Але з іншага боку, тады, ну, у 96-м квесты былі суперпапулярныя. Ну, гэта было лагічна. As I picked up the plastic ball, I realized it was intended to be worn. Мо гэта нос Балзана, а гэта ён і It ёсць. was the clown's red nose. Я магу яго апрануць? Не? Апрануць нельга. Я потом магу каму-небудзь яго паказаць. Нейкая тканіна. It was a soggy, crumpled paper tissue. А, гэта сурветка. I scooped up the sodden tissue. It was cold and greasy, like breakfast leftovers. Угу. Макіяж зняў. Добра. І яшчэ нешта. The railing was put there for a simple reason, to stop people getting past. It worked. Я зараз раблю зусім не тое, што патрэбна, я бачу гэты прадмет, проста мне цікава паўзаемадзейнічаць з рознымі прадметамі, бо ён выдае смешныя фразы. I took hold of the scrap of material and unsnagged it from the spike. Ну гэта літаральна ўвесь касцюм. Ну як не ўвесь касцюм, але пакрыху бачна, што ён бег і пазбаўляўся ад дэталяў. Але чаму ён не выкінуў іх у гэта самае? Hi there. Hold it right there, you sore rat. I knew you'd come back. And now I've got you. What are you talking about? You're trespassing. Come out of there, immediately. That's what I'm trying to do. Give me your hand. Ha! You won't catch me with tricks like that. Keep your distance, monsieur. Okay, okay. Now, what were you looking for? Што я шукаю? Ось трэці варыянт, цікава. Клоуна I was шукаю. looking for a clown. Ha! Ridiculous. Do you really expect me to believe that? He planted a bomb in the cafe and blew it up. What? The cafe? Blown up? Mon Dieu! That is awful. And you say the person responsible was dressed as a clown? That's right. He blew up the cafe, escaped into the sewer, changed his clothes, and came up here. Ah, mon Dieu! Then, the man I chased, do you think that man and the clown are one and the same? Well, yes, it had crossed my mind. Ah, that still does not explain what you are doing down the sewer. For all I know, you are in league with him. Oh no, I'm just a tourist. Haha, most tourists are content with the Eiffel Tower, the Louvre, or the Pigalle. I didn't realize my waste pipes were such an attraction. Окей. Карацей, гэта... Я не ведаю дакладна хто, ён выглядае як метрдотель, але, ну, халера яго ведаю, карацей, проста назіраю, можа, за тэрыторыяй. Мы пролезлі на нейкую чужую тэрыторыю зараз, і клоун павінен быў выбрацца. Клоун выбраўся тут жа, і ён бег за нейкім чалавекам,
ён шукаў якраз такі гэтага чэла. Хутчэй за ўсё, клоун скінуў усе рэшткі, увесь касцюм у каналізацыю, і рэшткі вось засталіся трошкі па дарозе, то бок не ўсё выпала. І атрымліваецца, мы як бы і даведаліся такім чынам, ну, як бы мы выбраліся туды жа, і ён нас сустрэў ў гэтым месцы, і зараз нам трэба яго ўпэўніць, што мы не працуем з гэтым клоунам. Я, дарэчы, ну, увогуле для мяне гэты чэл выглядае... не, ладно, ён... Я, калі толькі мы яго пабачылі, я падумаў, што ён і ёсць клоун. Ну, па тыпу, ён неяк не ведаю. Ён дзіўна сябе паводзіць, на мой погляд. Ну ладно, гэта странна. Гэта дзіўна увогуле думаць, што тут нехта дзіўна сябе паводзіць, бо тут даволі такая, ну, лёгкая гісторыя, скажем так, яна атрымліваецца і сур'ёзна, і ў той жа момант вельмі расслабленая нейкая. Ну вось. Набірала папулярнасць 3D, самая простая з сённяшняга погляду, ды знятыя на камеру сцэнкі. Ну, па тыпу, проста жывымі лайв-экшн, карацей, так? То бок, проста рэальныя, ну, людзі здымаюцца. Але распрацоўнікі вырашылі зрабіць добрую мультяшную класіку. Вось яно, глядзі, там 90-е гэта быў такі пераходны перыяд, што шмат якія кампаніі працягвалі рабіць тое, што яны робяць, і проста ўкладвалі ў свае гульні, ну, бюджэты. І з 3D таксама былі эксперыменты, то бок некаторыя сумяшчалі і тое, і другое. І ў выніку атрымліваецца 90-е гэта было вельмі такі момант вялікіх эксперыментаў з гульнявой індустрыяй. Таму што, напрыклад, гэта, ну, на гэта гатовы былі выдаць шмат грошай, ну, на такую гульню. Таму што дагэтуль працавала наступная схема. Ты кладзеш проста больш грошай у гульню, і ты атрымліваеш больш грошай на выхадзе. Ну, і ўсё. Ну, яно так працавала, і гэта падавалася будзе так назаўсёды. Ну, насамрэч не. І шмат было праектаў, якія былі, калі па накатанай лініі кацілі, у іх яны атрымлівалі ўсё больш і большыя бюджэты. Вось, таму, у прынцыпе, з Broken Sword як бы зразумела працяг этой ідэі. 3D эксперыментавалі, ён быў месцамі вельмі крынжовы, ну, на старце, і патрабаваў шмат грошай і адбіваўся далёка не заўсёды, дарэчы. І 3D было такое эксперыментальнае, але відавочна было, шмат каму было відавочна адразу, што гэта, ну, прагрэс. Трэба рабіць у 3D. Трэба ўсё рабіць у 3D. І тады была цэлая штука, у якую, ну, напрыклад, квесты таксама пачыналі запіхваць у 3D, калі некаторым квестам шчыра гэта было не абавязкова. А вось эксперыментавалі з 3D, разбіраліся, што з ім рабіць у гульнявой індустрыі. Вось, таму што гэта была навіначка, і шчыра добра зроблены 2D-шны квест значна лепей, чым самыя першыя квесты 3D-шныя, проста ў кіраванні, у разуменні, што яны робяць з інтэрфейсам і гэтак далей. Так, і шмат чаго яму можна тут панапіхаць. Давайте яму яго пра клоуна папытаем. Tell me about the man you apprehended. What is there to tell? He was a typical criminal type. Just like you. Ну так і выйшла. Зрабілі франшызу, з якой паважаю толькі першыя две часткі мяча. Трэця ўжо была 3D, але многім зайшла. Ну, я як бы не знаёмы з серыяй, але вось ну, я лічу, што квестам, ну, трошкі вось маляваным такім класічным квестам трошкі ёсць месца. Ну, увогуле не хапае трошкі такой, можа, коміксавай нейкай стылістыкі, альбо проста вось, ну, проста, ведаеце, анімацыі такой. Яна заўсёды прыемна. Адзіна, я зноў жа скажу, што ну, тут яшчэ я размаўляю пра гэта на фоне, уздыму шыі канфлікта са студыяй Гіблі, і, ну, калі хто ведае, там, карацей, ёсць пытанне, і вось гэтая гульня таксама атрымліваецца Reforged, выкарыстоўвае шыі, і тут атрымліваецца, як бы я ў вельмі такі неўдалы момант пра гэта размаўляю літаральна гэты тыдзень. Размова асноўная. Дык вось, маё меркаванне, што, ну, тут заўважна, калі шыішка выкарыстана, у асноўным заўважна на анімацыях. Таму што чытаюцца арыгінальныя, намаляваныя, як бы, спрайты, ну, не спрайты, я кажу, ўжо гэта тэрміналогія. Бачна, калі намалявана, ну, то бок, чалавек рукамі намаляваў, і тут гэта перакладзена ў піксель-арт, так? Гэта заўважна. Мадэлькі месцамі, ну, то бок, яны крутыя, як бы, падрабязныя, ўсё крута, у статыкі. І оно хоць і месцамі дзіўна трошкі, то бок, паглядзіце, вось, напрыклад, балкончык зверху, так? Ну, ён не самы роўны, насамрэч, яго трошкі з перспектывай вось тут палезла, але ён як бы намаляваны. Тут ён, атрымліваецца, ёсць дэталі дадаліся, але быццам бы нешта не так вось з гэтымі верхняй часткай вось гэтых калон, так? Быццам бы яны неяк павернуты, быццам бы яны запракідваюцца туды ўнутр.
Тут такога адчування няма просто. Ну, просто таму, што яно адчуваецца як поўнасцю намаляванае цалкам увесь кавалак. А тут жа просто дадаліся дэталі, і ад іх стала нешта быццам бы не ў парадку. Вось такое, ну, злавесная даліна трошкі вылазіць месцамі. А вось пры гэтым вось эта машына, напрыклад, як яна намалявана, блін, як жа кайфова яна намалявана, так? Вось гэта святло дадано, там цені прамаляваны, то бок гэта адчуваецца, гэта кайфовенька. Ось, прыемненька. Пры гэтым я не ўпэўнены, мне падаецца, па выглядзе, я скажу, што хутчэй за ўсё ж такі тут праца адначасова і шыі, і дамалёўвалі яшчэ. Маё меркаванне. Ну, я магу памыляцца, абсалютна магу памыляцца, але адчуванне, што тут працавала і то, і другое. То бок тут ёсць чалавечая праца, проста яна змешваецца з шыічнай. Ось. Маё меркаванне. Ну, асабіста мая прэтэнзія будзе хутчэй да анімацыі. Вось у анімацыях вельмі адчуваецца. Калі персанаж ідзе, там, ну, я пераключаўся спецыяльна паглядзець, анімацыі твару, вось гэтыя, там лініі трошкі распаўзаюцца, ну, даволі моцна. Так, про чалавека ён хутчэй за ўсё нічога не ведае. No, he doesn't. Who is he? The man who was killed in the cafe. I'm gonna find the guy responsible. I'll find him. Even if it means following him down every sewer in every city in Europe. Ah, you need some sensible boots. You won't get far in those stupid sneakers. Do you know the waitress at the cafe? Oh, she's at heart, is she? No, she's fine. Oh, thank heavens. A poor girl like her isn't safe with the likes of you roaming the streets. Can't you understand? I'm not a gangster. I'm an American tourist. Ah, that's what you say. Was the guy you saw carrying a briefcase? I didn't notice. Now are you going to leave? Or do I have to call the police? Дивный подозрённый мужик. Do you recognize this material? I am not telling you anything. What does this tissue mean to you? Nothing, monsieur. It's disgusting. What on earth possessed you to show it to me? Someone has emptied their nostrils into it. Take a look at this false nose. I've never seen it before in my life. This is what I used to open the manhole cover. Just as I thought. You were up to no good down those sewers, weren't you? One slip and I would have been up to my neck. Я думаю, што... Ну, я разумею, што я зараз такі, блін, падазроны першы чалавек, абвінаваці першага чалавека у гульні, які не выглядае, як ён, ну, належыць клоуну, але мне адчуванне, што ён звязаны неяк з клоунам, альбо ім з'яўляецца. I have to be going. I'll let you out. Thanks for your time. Go on, be off with you. Добра. Патэлефануем гэтай журналістцы. Журналіст. Так. Візітку не паказвалі, так, я пазбегаў гэтага. Bonjour, Kula. It's me again, George Stobart. Hi, George. Any news? No. How about you? No, nothing new. Чого не діалог? Добре, давайте візитку покажемо. Hi there. Remember me? How could I forget? Well, the man with the sewer obsession. It's not an obsession. I just like the ambiance. На, візитку. Perhaps Тримай. you'd like to take a look at my card? Mm-hmm. What is this? Inspector Augustin Rousseau? What does that say? Hominoid Division. A homicide. I think the ink's smudged. Mm-hmm. Then you are not a tourist. Okay, I'm not. I lied to you. And I'm sorry. Don't apologize, monsieur. You know, I had a feeling there was something different about you. It is your posture, your poise.
Oh, yes. There is no mistaking the bearing of a disciplined man. And I should know. I was in the army, you know. When I was your age, I was fighting for my life in the African desert. How can I help you, Inspector? Let's start over from the beginning and tell it just like it was. Угу. Прикол десь быў у візітцы. Я проста не давяраў яму. Ну, я не жадаў, каб ён даведаўся, што ў мяне візітка ёсць, нейкую інфармацыю выдаваць. Я розную хрень паказваў, спадзяваўся на гэта. Tell me about the man you apprehended. Oh, he was a mean one, monsieur. He grabbed me in an armlock. His face suddenly next to mine Вітаємо, Ігорі. was like iron, but he did not know what he was up against. Oh no, he made a big mistake when he took on one of the desert hyenas. Yes, I get the picture. Для тых, хто толькі далучыўся і ўвогуле, можа, прапусціў пачатак. Якія падзеі ў нас? Мы турыст амерыканскі ў Парыжу, і мы сядзелі ў кафе на вуліцы, калі ў кафе забег клоун і падарваў мужика, які зайшоў перад гэтым у гэтае кафе. Адбыўся выбух, чалавек загінуў, там чалавек, вось, ён у нас нават ёсць у акулярах такі і ў шляпе, у капелюшыку. Ось, і мы зараз спрабуем даведацца, што адбываецца. Нас ужо дапытала паліцыя, там усе трошкі прыдрукаватыя тут, уключаючы галоўнага персанажа, і мы зараз спрабуем расследаваць гэтую справу. Пры гэтым у нас ёсць яшчэ і клоунскі нос, яго жа высмаркаўся ў гэтую сорветачку, і яшчэ і зняў макіяж, і частка яго касцюму. Мы шукаем клоуна. Гэта квест? Гэта абсалютны квест. Так, гэта квест 96-го года. Мы гуляем у рэмастары, у нас ёсць магчымасць пераключацца паміж графікай. Вось арыгінальнай і зараз сучаснай. Does the name Plantar mean anything to you? No, it doesn't. Do you know the waitress at the cafe? So you don't want to hear about my experiences in the desert? I fought to make this country what it is today. I'm sure you did, but I'm a little short of time. Do you know the waitress at the cafe? You can't suspect her, surely. Just answer the question, please. Yes, I know her. Quite well, you could say. She came to work at the cafe 6, 7 months ago. I look forward all week to the relief she gives me when she visits. Really? So you'd miss her if she wasn't there? Oh, mais oui. Who else would I find to cut my toenails? Окей. Окей. Was the guy you saw carrying a briefcase? Why, yes, he was. Clutched in his arms like a baby. That belonged to his victim. Oh, what do you think was in it? Drugs, stolen jewels. I don't know. But the killer thought it was worth a man's life. Nothing is worth that, monsieur. Я вось гэта, дарэчы, у катсцэне, то я не заўважыў, як клоун забраў нешта ў гэтым самым у чамадане. Чамадан клоун, атрымліваецца, унёс. Ну, ён проста згадаў гэта ўжо ў дыялогах некалькі разоў. Я проста сам гэтага нешта не заўважыў. Не вельмі, можа, уважліва глядзеў катсцэну. Я ў той момант глядзеў на... Там месцамі ў катсцэне расплываліся вось гэтыя лініі пасля апрацоўкі, і я такі, Take a look at this false nose. Aha, that looks like a clown's nose to me. Precisely. He must have dropped it in his panic. Unless he wanted you to find it. Why would he want to do that? To put you off the scent. Did I show you this tissue? We miss you. Добре, Does нічого this я не piece of кажу. material mean anything to you? That is the same cloth as the jacket I found. I'd recognize that pattern anywhere. То бок частку гэтага, ну, у яго ёсць касцюм гэтага клоуна. Now, about the jacket you found. Do you have it here? No, monsieur. One of the sleeves was badly torn, so I sent it for repair. A pity, because otherwise it was a fine piece of quality tailoring. It had the tailor's name inside on the label. Блін. Мужик, гэта як? Карацей,
у яго прабраўся чалавек праз каналізацыю, напаў на яго, яны падраліся, і ён пакінуў свой гэты жакет, так? Потым ён падабраў яго, і з таго, што ён быў парваны, ён адправіў яго ў ремонт. Вось такая вось халера. Where did you send the jacket? I gave it to an itinerant Romani seamstress. Just my luck. Was there anything in the jacket pockets? Not as soon. You know what I think? Do tell me. He changed out of the clown suit and cunningly disguised himself as an ordinary person. Looks like I'm up against a mastermind. What was the name on the label? It was a foreign name. Todrick, I think. Did you get the address? There wasn't one, monsieur. Only a telephone Угу. number. Телефон був Well, I на don't у expect you to жакеті. remember a phone number you've only seen once. 74 98 08 59. You're kidding. That's his phone number? Yes, that's it. A little trick with numbers that I learned in the desert. I was taught the technique by a Tuareg sheikh. That's incredible. It comes in handy at the supermarket checkout. Do I get a reward? Honesty, monsieur, is its own reward. Then I'm glad I do not rely on honesty to pay the bills. Did I show you my tool? Показуємо Oui, ще. monsieur. Just like mine, except that it is much smaller. Did I show you my... Oui, just like mine, except that it is much smaller. Окей. Він такий, я тобі показував свій інструмент? Він такий, так, показували. Ну, це сам, ну, блін, на ви, я на ти, не впевнений, як вони поміж собою розмовляють. Я показував вам свій інструмент? Він такий, так, показували, але тільки він значно менше, ніж мой. I have to be going. Thanks to your help, the citizens of Paris can sleep a little easier tonight. Vraiment? I was only doing my duty, monsieur. Good luck, Inspector. I hope you catch that killer soon. Добре, у нас є телефонний номер. Тодрик. Ніки невідомий. Hello? Who is this? Hi. My name's George Stobart. You don't know me. Correct, Mr. Stobart. I don't. What can I do for you? Well, I'm trying to trace one of your О, ось це customers. драний он. Could I maybe come over and talk to you? No. No, that's not possible. Oh, okay. Forget it. Listen, all I want is a name. What are you talking about? Who are you working for? I guess you might say I'm acting in the interests of truth and justice. Ah, thank God. I thought you were the police. There are innocent lives at stake, Mr. Todrick. Lives that you could save. You're collecting for charity, yes? No, I'm not. All I want from you is information. Go on. I'm listening. Там фраза була така. Я, ну, ён такі вельмі асцярожны, і пытанне, ну, такое, вы хто такія? Вы што ад мяне жадаеце? І мы такі, о, слухайце, містер Тодрик, мы, я крацей, спрабую знайсці імя вашага, аднаго з вашых кліентаў. Ён такі, не-не-не, вы на каго вы працуеце, што такое, што адбываецца? І мы такі, я тут дзеля праўды і справядлівы, ну, на каго вы працуеце? Ён такі, кажуць, я працую во імя праўды і справядлівасці. Ён такі, о, дзякуй Богу, я думаў, вы працуеце на паліцыю. Do you know a guy called Plantar? No, I never heard of him. Яшчэ раз? Shall I tell you what happened to Plantar? How he was killed in cold blood? I told you, I never heard of Plantar. Мы будем працягваць гэтую лінію гнуць. I expect Plantar's a family man, don't you? In their little apartment, Madame Plantar is cooking the supper, listening for the familiar sound of her husband's key in the door. Junior is waiting for his daddy to come home from work. He can't wait to show him the merit marks he earned in school today. Only tonight,
Monsieur Plantar won't be coming home. You forgot the puppy. Huh? The faithful puppy dog, waiting for the sound of his master's voice. Well, maybe they don't have a dog. What do you think? I don't know, Plantar. I never heard of Plantar. None of this has anything to do with me. Ми такі, ти видиш, що таке плантарт? Ну, ось це ахвяра, яка вона закинула. На як перекладати гульню відправляється 1000. До речі, ми праз гадзінку рулетку прокрутимо. Ось. І паглядзім, што ў нас пераможа на аўторак. І ён такі, ты ведаеш, што такі плантарт? Не ведаю. Ты ўпэўнены? Ён такі, не, ніколі не чуў. Такі, як ты думаеш, што магло здарыцца з плантардам? Не, мне не цікава. Ён такі, уяві сабе, што плантард можа сёння не вернецца дамоў у сваю сям'ю. І ён апісвае, разганяе гэтую тэму, карацей, пра тое, як яго там усе сустрэнуць, і дзеці яго будуць радавацца, калі ён вернецца дамой, а ён сёння не вернецца. І ён, ну, такі апісвае, і ў канцы гэтай проста тодрык такі. Ты забыў пра сабаку. Ну, пра шаночка. Пра якога шаночка? Ну, у яго яшчэ павінен быў быць шаночак, які быў бы шчаслівы яго пабачыць пасля таго, як ён вернецца з працы. Ну, а то і адкуль ведаеш, можа, яго няма, яго ніколі не было шаночка гэтай дыялогіі. Вітаем, ты, Ігорый. Так, добре, поїхали. Давайте прокол на його допитувати. About the clown who bombed the Café de la Chandelle Verte? I don't have no idea what you're talking about. You're cool, Todrick. But I think you know more than you're saying. I don't know who you be, but sure I am you don't know what you're talking about. I don't know if you're saying that to make me think you don't know what I mean, but this is ridiculous. Quit playing games with me, Todrick. I tell you, I know nothing about no clown. Протягуємо тиснуть Did you know прокол. that one of your customers was a part-time clown? If a guy feels happy with a funny nose and custard down his pants, what's the problem? Блін, Thanks for nothing, Todrick. ні халери гэта нам не дало. Нам патрэбна тады даведацца штосьці. Давайте да жанчыны патэлефануем, да журналісткі. Bonjour, Kula. It's me again, George Stobart. Hi, George. Any news? You bet. I met a witness who spoke to the clown. And I know where the killer gets his suits. No kidding. Hey, I'm impressed. You are? Well, it wasn't easy. Look, why don't you come here to my apartment? Fine. Where do you live? 361 Rue Jarry. Okay, I'll come right over. Ну, мне сапраўды падабаецца арыгінальная больш. Ну, канкрэтна як прапорцыя, як намалявана. Так, ну давайте да яе паедзем. Жанчына, якая прадае кветкі. Крамы, дзверы, крама. І далей туды не прайсці. They were lilies or tulips. Some kind of flowers, anyhow. Pretty, I guess, if you like that sort of thing. Me? I couldn't see the point of buying something that was already half dead. Спачатку абследуем дзверы. Мы ўсё абследуем перад тым, як да яе ісці. Усё, што навокал ёсць. I inhaled deeply, expecting to experience the scent of the flowers. What I got was traffic fumes. The woman was doing something with a pair of needles that couldn't be described as knitting. She was a cheery old soul, the kind you'd walk across the street to avoid. На Unreal Tournament подправляется 1000. Дякую велике. Oh, hi. Bonjour, monsieur. Would you like me to foretell your future? No thanks. I'm very good, and it only takes a minute. Thanks all the same, but I'm not superstitious. Besides, if it only takes a minute, that's not much of a future to look forward to. А ё-моё, не халера, у меня варыянты ёсць. Зараз мы да гэтага вернемся, да яе. Давайте пакуль не кранаць, яшчэ гляджу крамы іншыя. Падвышаем шансы на рулетцы. Я думаю, што гэта тая гульня, якую я не буду ставіць на рулетку, але зноў жа,
я пакрыху пачынаю разумець, што насамрэч так-то, ну, дагэтуль я карыстаўся тым, што ў топ пралазяць павольніка гульні, так? То бок яны не той, каб трапляюць імгненна, ну, такое бывае, што прасоўваюць імгненна вельмі хутка. Але яны, як бы, я магу чакаць, што будзе прыкладна пераможа, я магу пачаць штосьці падрыхтоўвацца да яе. Ну, там, за тыдзень, за 2, за 3, часам больш нават. І дамаўляцца з кім... Ну, я думаў, што з Unreal Tournament, напрыклад, я буду дамаўляцца наперад і такі спытаць, хто будзе зацікаўлены. Вось, ну, гэта прыклад вось, з Unreal Tournament. Зараз, я думаю, можа быць яго ўсё ж такі ўключыць у рулетку і зрабіць наступным чынам. Я каапы буду пакідаць з кімсьці, ну, па тыпу ўвогуле каап на нейкі стрым. Але я буду па сітуацыі, калі каапа не атрымліваецца, то я, ну, з аўторкай яго буду пераносіць тады назад, я верну яму, як бы, верну ў галасаванне гэтую гульню і будзем гуляць у штосьці іншае. Ну, калі не атрымліваецца, бо ёсць такая верагоднасць, што проста можа так здарыцца, што нікога не будзе, ну, просто даступнага ў гэты дзень. Такое можа проста адбыцца. Тым больш, што, з каапамі, я зараз зразумеў, які нахрен з каапамі зараз будзе складана. Не, каапы мне прыйдзецца выключаць з аўторка. Каапы могуць быць толькі ў суботу нейкую альбо нядзелю, бо, глядзіце, якая справа, я з раніцы стрымлю, ну, днём. І атрымліваецца, людзей просто не будзе ў гэты момант. Я толькі зараз зразумеў. Таму так, Метэйгоры, слухай, ну, я не буду ўключаць каапы ў гэтае самае, на аўторкавы стрым. Я такі проста я не спрымаю, што я магу знайсці чалавека на аўторак, таму што ёсць 4 дні яшчэ спытаць, і таму я мог бы зладзіць каап на стрым, у прынцыпе. 4 дні, в прынцыпе, павінна выхапаць. Ну, я думаю, што можна знайсці людзей за гэты час. Хоць кагосьці, ну, хтосьці павінен быць вольны, але я думаю, што яны не будуць вольныя ў дзень, як зараз. Так што, ну, такое. Насамрэч, гульня ва ўсём досыць лагічная, калі ведаеш сюжэт, толькі крыху піксель-хантынгу будзем. Ну, я скажу, пакуль, я не ведаю, гэта перапрацоўка гэтага самага, ну, таго, што гэта сучаснае, можа, нейкія моманты даданы. Мы хоць і гуляем у класічны рэжым, але пакуль для мяне абсурдная сітуацыя ніводнай не было. Было ўсё вельмі такое шчыра, відавочна. Я нават ставлюся да яе зараз як да сучаснай гульні, хутчэй, то бок я логікі патрабую да яе. The same amount of money would feed a starving family for the rest of their lives. I guess people who buy that kind of stuff don't have a problem with their consciences. Ось, так што так, я на роліцы буду выключаць каапа, будзем каапа рабіць у аўторак, ну, не ў гаварыўся. Калі будуць каапы, то хутчэй за ўсё буду ставіць на выходныя, таму што ні ў кого не атрымаецца ні на пятніцу, ні на аўторак. Хутчэй за ўсё. А ён не класічны. Так, можна пераключацца, ёсць 2 рэжымы гульні. The window was full of Зараз. overpriced clothes for overprivileged women. Карацей, па-першае, можна пераключаць графіку паміж старой і сучаснай, так? Па-другое, ёсць рэжым яшчэ, я не ўпэўнены, магу я хутка яго пераключаць. Геймплей. Вось, ёсць рэжымы гісторыі і класічнай. Класічнай па тыпу як ну, карацей, прысад, які быў, я так разумею, як і быў ён тады. Што ёсць яшчэ, гэта рэжым гісторыі, які трошкі спрашчае, скажем так, некаторыя моманты. Напрыклад, змяншае колькасць опцый, ну, карацей, калі ўжо гэтая опцыя выкарыстана, калі яна поўнасцю выкарыстана і там няма больш нічога шукаць у ёй, яна будзе шэренькай, то бок яна пакрыху будзе зніжацца. Можна нават сабе абраць варыянт, у якім яна ўвогуле прыбіраецца, то бок ты не можаш зрабіць рэчаў, якія ўжо ні на што не ўплываюць, так? То бок ты бачыш усе рэплікі толькі адзін раз. Гэта даволі цікава. Ну, аўтаматычныя падказкі, калі ты доўга нешта тупіш. І, напрыклад, падказкі, вось, уручную можна яшчэ актываваць падказкі, якія падкажуць, што рабіць у гульне. Яны зараз уключаны толькі уручную, ты можаш іх паглядзець. То бок я магу паглядзець падказку пасля таго, як я пабавіў 5 хвілін ужо, ну, за раз. Гульня можа мне трошкі падказаць. Так, ну і падказкі, што ў нас ёсць нейкі пэўны прагрэс і бонусны контент, вось гэта. О, цікава, пачакайце-ка, тут ёсць дадатковы контент,
які забралі з... у гульні ёсць кавалкі, якіх не было у гульні 96-го года, але ён быў у арыгінальным сюжэце. Яны просто тады не паспелі дарабіць. Вось так і сказана, што у арыгінальным сюжэце яно было, просто, атрымліваецца, у гульню 96-го года не трапіла. Мы зараз гуляем з гэтым бонусным контентом. Цікава. Так, ўсё астатняе, то бок гульня як бы не тое, каб прыдумвае нешта сваё не дадае, ёсць проста больш сучасны рэжым, калі трошкі спрасціць, вось, напрыклад, мне падаецца. Зараз давайте паспрабую ўключыць гэтую опцыю. Паглядзім, як яна працуе проста. Я не пэўны момант пагуляю з ёй. Зніжэнне колькасці опцый. Я поўнасцю яе ўключу, вось як яна працуе. Бачыце, вось тую краму я ўжо агледзеў. У гэтую краму я толькі націснуў левую опцыю, она зараз шэренькая. Калі націсну правую, я гляджу. Яна павінна знікнуць увогуле. Бачыце? Поўнасцю знікла. То бок у мяне зніжаецца колькасць опцый на экране. Шчыра? А давайте з гэтым пагуляем. Яно як бы я тады не буду перавыкарыстоўваць штосьці, што ўжо не патрэбна. Крыху пазней скажу, што дадалі ў гэтай версіі і цалкам выразалі ў першым рэмастары, за што атрымалі хвалю хейта. Ага. Наконт хвалі хейта? Зараз. Наконт хвалі хейта, водгукі у гульні, у рэмастары папярэднім 2009 года, там Director's Cut была, я водгукі бачыў даволі, яны даволі пазітыўныя. Адзінае, што спрэчны момант, на мой погляд, гэта ўсё ж такі дадачы перапрацоўкі сюжэта, дадачы сцэнаў, якіх не было ў гульне поўнасцю. Там, карацей, пашыралі быццам бы гульню і як бы атрымалі, такое, я не ведаю. Яно можа быць, калі яно якасна зроблена, то яно можа быць добра, а калі не, то спрэчна вельмі. Як я зразумеў, водгукі ў стыме нармальныя на 2009 год. I glanced without much interest at the fruit. It was dusty, shriveled, and tired looking. The vacant shop was sealed with a steel blind. Карацей, можна, рэжым мне падабаецца гэта. Ён проста у нас перагрузка інтэрфейсаў з гэтых месц узаемадзеяння, яна трошкі зніжаецца, у выніку становіцца як бы, не толькі прасцей, але у нас няма перагрузу розных элементаў тады. Асабісці, калі тут можа шмат натыкана быць у адным месцы, тэарэтычна. Oh, hi. Hello, my handsome friend. Так, давайте з ёй паразмаўляем. Тут кветачкі. Are the flowers for sale? Oui, monsieur. Okay. I'll take a bunch of those white ones. I wouldn't do that if I was you. No? They are lilies, monsieur. Some people associate them with death. Yikes. Thanks for telling me. Так, да Ніколь дадалі прадгісторыю, але як па мне, яно не трэба. Сюжэт цалкам самадастатковы, але хейцілі не за гэта. А за што хейцілі, дарэчы? У чым праблема была з 2009 годам? Рэмастарам 2009. What other flowers do you have? Dahlias? What do they signify? Insecurity. I don't want to give her the wrong idea about me. What about the tall yellow ones? Those are iris, the flame of passion. And the little yellow ones? Sensuality. Well, they're no use to me. I want to make an impression, not jump down her throat. I've changed my mind. Will you tell my fortune? You're going on a long journey. My, oh my. What a surprise. Can you tell me anything I don't already know? 10 francs, please, my dear. 10 francs? That's a ripoff. Please yourself. Я захоўваюся? Не, я ўвогуле не захоўваюся. Я нешта забыўся, што гэта опцыя. You win. А дзе захаванне? Тут ёсць аўтаматычнае захаванне. Яны адбываюць самі. На Elder Kings 2 2500 адпраўляецца. Дзякуй, вялікі. Oh, hi. Hello, my
How does this fortune-telling routine І work? є ще 500, If I наверное. knew that, I wouldn't be selling flowers for a living. Haven't you ever wondered why you were blessed with the gift? Well, it's a bit like satellite television, I suppose. Some of us are born with a built-in receiver dish. I just happen to be one of the lucky ones. Can you really foretell the future? Only time will tell, monsieur. The strange thing is, I can't seem to see myself in the future. Other people, I have no problem. But when I try to see what might happen to me, nothing. Ось якраз автоматичне заховання додали, і це заховує нерви в особливих I моментах. figure it's a Okay. kind of natural safety mechanism. Either that, or I don't have a future. Окей, добре. Do you know a young woman called Nicole Collard? Yes, I do. She lives upstairs from me, in the apartment block across the street. The door isn't locked, but you'll need to give it a gentle nudge. It sticks, you see, because of the damp. The landlord said he'd fixed it before winter sets in. He's been saying that for 3 years. How long has Mademoiselle Collard lived here? A few months. She's in for a shock when the cold weather comes. Drafty windows, insufficient heating, it's a struggle to keep warm. The only reason I stay is because the rent is cheap. Your young lady, she deserves better. I thought Mademoiselle Collard was a successful photographer. Not as successful as she makes out for all her fine clothes. Oh, I've heard her crying herself to sleep at night. А йому. That's awful. Now don't you let on that I've told you. She's proud, that one. Too proud, if you ask me. Добре. А ви не бачили мій інструмент? Я What ж do you всім make жадаю of this показати tool? інструмент. Is it something a dentist would use? No, it's for raising manhole covers. Formidable. Окей. Раді. Did I show you this? Yes, Добре. Погляділа. Do you recognize this nose? no, monsieur. What can you tell me about this tissue? Nothing? Окей. Вельми цікава ідеологія. What can you tell me about this material? Ну, я не здивлений, в принципі, я Very не повинна вірити. expensive piece of cloth, monsieur. О, цікаво. See you later. That's right, monsieur. You will. Добре. Давайте заховаємося. Мене вже напужали тим, що... А, ось автоматичне заховання відбулося само. Чудовно. The door was shabby and in need of a coat of paint. I couldn't imagine the Collard woman living here. Remembering the flower seller's advice, I pushed the door gently just above the lock. Bonjour. I'm glad you could make it, monsieur. Please, call me George. Fine. I'm Nicole. Take a seat, George. Eh bien? And what have you been up to? I've been exploring the sewers beneath the cafe. I thought I could smell something bad. The clown used the sewer to escape and to change out of his costume. I guess he was in a hurry. He left his jacket behind. And? I got his tailor's phone number. You had better luck than I did. Luck, she said. Luck! Hard work, I'd call it. What happened? I took my photographs to the editor, but he wasn't interested. Can you believe it? He told me to drop his story. But you're not about to do that. Oh no. I am going to find out what's behind this killing. You know what I think? It's a conspiracy. The police in 3 different countries have kept very quiet about the murders. The press don't connect them at all. They blame them on political, religious, or militant minority extremists. That covers just about everyone. Я вибачаюся, я настільки закрас у прогоранні того, як... Ну, я глядаю, як намалювано, так? І гэта, хутчэй за ўсё, не шыічнае ўвогуле. Пакой, вось канкрэтна гэты пакой, ён, хутчэй за ўсё, не шыічкай ўвогуле апрацаваны. Мне падаецца...
Альбо ўсё ж такі мне падаецца некаторыя элементы ну як бы блин я не ўпэўнены просто шмат дэталяў якіх было просто дадана альбо ну яны з'явіліся з ніадкуль так прадметы перанесены то бок чагось стало больш менш святло дададзена партрэты поўнасцю некаторыя перамаляваны вось гэтая дашка напрыклад яна заявілася больш дэталяў якія адпавядаюць якраз такі ну фотографу і вось гэтыя ўсе моманты яны быццам бы ну даданы якраз такі не шыі мне падаецца па выглядзе літаральна намалявана просто чалавекам з іншага боку некаторыя моманты вельмі нагадваюць шыішныя напрыклад ну просто несупадзенне некаторых элементаў яны быццам бы перспектыву зноў зламалі дзіўныя вось лямпы яны трошкі быццам бы яны настолькі розненькія ўсе тры паміж сабою што тут яны выглядаюць як чалавекам ну зробленыя так хоць яны розненькія але вось ну па тыпу ёсць нешта чалавечае але вось канкрэтна лямпа мяне бянтэжыць астатнія быццам бы ну блин нават і я не ведаю я не разумею мне хацелася бы паглядзець відэадзённікі распрацоўшчыкаў ну вось гэтай версіі канкрэтна і зразумець што яны рабілі ну дзе і як таму што гэта месцамі вельмі дзіўна просто некаторыя рашэнні я такі а навошта яны гэта зрабілі калі яны гэта змянялі калі гэта чалавек змяняў то навошта ён гэта рабіў цікава так калі не памыляюся у гэтым рэмастары можаш не хвалявацца нарушэнне захавання ну дзякуй богу іншыя партрэты палічка больш простая сучасная ну вось яно па тыпу ёсць я не магу сказаць дакладна просто калі нават гэта шыі рабіла то па тыпу дзіўная ну чаму шыі гэта замяняла настолькі моцна напрыклад вось гэтую стойку для фота так яна тут з фотоапаратам ну і зусім іншая яна быццам просто як іншы аб'ект абсалютна устаўлены не факт што ўвогуле шыі апрацоўвалі недзе ў аглядах трапіўся гэты тэзіс але адчуванне падобнае вось яно я не ведаю мне падаецца маё меркаванне ведаеце якое што апрацоўвалася чалавекам ну як бы рабілася але некаторыя мелкія элементы маглі быць дамаляваныя ну па тыпу просто зроблена ну запытана у шыі а потым дамалявана напрыклад таму што шыі яшчэ ну такая штука якая дае розныя рэзультаты вельмі вось мне падаецца гэта літаральна можа быць некаторыя просто як бы аснову згенеравана шыі а потым чалавек дамаляваў напрыклад вось гэтыя лямпачкі святло 100% блин а не 100% халера яго ведае блин у мяне шмат пытанняў таму што адлюстраванне святла ад гэтых самых ад акенцаў так яно у кожным акне быццам бы трошкі сваё так і калі чалавек бы маляваў ён бы задумваўся над гэтым ну па тыпу якое святло будзе падаваць вось гэта акно і як будзе выглядаць акенца ў адлюстраванні але тут яно быццам бы просто ад балды ну намалявана хуценька быццам бы кожны аб'ект далі на апрацоўку шыі потым чалавек незалежна ад кожнага аб'екта дамаляваў яшчэ наверх нейкія дэталі я не ведаю гэта вельмі дзіўна мне падаецца што міксавалі ну я не мастак і шыі шмат не генераваў ну мінімум насамрэч вось быў момант калі эксперыментаваў што я магу нагенераваць але ў асноўным я генераваў ведаеце для насамрэч за сваіх ДНД кампаній калі мне патрэбна у мяне ёсць нейкая фантазія нейкай штукі і мне патрэбна яе адлюстраванне каб перадаць гэта гульцам каб я не ну мне прасцей было апісваць штосьці я тады і генераваў рэчы але тады гэта было даволі даўно і якасць была такая сабе ну я у выніку забіў і просто перастаў гэта рабіць мне прасцей я просто больш сканцэнтраваўся на тым каб апісваць рэчы і як бы ну час ад часу можна было атрымаць патрэбны рэзультат бо такіх малюнкаў знайсці ў інтэрнэце каб просто гульцам паказаць каб як рэферэнс нейкі гэтага знайсці нельга было і зноў жа я не ўяўляю сабе некаторыя малюнкі выглядаюць так што іх не перапрацуеш потым ну мне падаецца мікс тут усяго мікс трошки некаторыя аб'екты просто з ніадкуль бяруцца вось напрыклад стол ён больш пусты такі так і раптоўна на ім значна больш аб'ектаў так
І гэта не проста апрацоўка шыі, гэта хутчэй за ўсё паспыталі канкрэтна згенераваць поўнасцю стол по запыту, скажем так. Але навошта тады по запыту яго пытаць, калі ты можаш проста ўзяць ды, ну, я не ведаю, мне шмат пытанняў. Дарэчы, у першым рэмайстары новыя сцэны вельмі заўважны на руку іншага мастака. Ну, так, але зноў жа, гэта яшчэ і 2009, і там хутчэй за ўсё на той рэмастар не толькі шмат грошай выдалі. На Broken Sword 1 направляецца 9500, дзякуй вялікі. Калі яна пераможа зноў, то мы працягнем далей гісторыю. Я выбачаюся, што, дарэчы, не спрабую ўрашыць па гісторыі. Я вельмі, мяне зачапіла. Гульня выглядае шыкоўна, па тыпу абедзве версіі, і арыгінал, і, ну, вось зараз, ну, як бы, як яна перароблена, яны абедзве выглядаюць шыкоўна. Арыгінал трошкі больш бачна чалавечая рука. Вось, па тыпу, гэта чалавек рабіў. Я такі гляджу, яна больш цалкам зроблена стылёва, ну, арганізавана, скажем так. Вось, тут у мяне, ну, з'явілася больш дэталяў, так, але месцамі неяк трошкі дзіўна. Вось, напрыклад, ну, я не ведаю. Магішку трэба паказаць, ён бы сказаў некалькі словаў наконт шыі. У мяне даволі цікавая пазіцыя, ну, як цікавая, карацей, у мяне змяшаная даволі пазіцыя наконт шыі. Вось, і гэта самае, некаторыя моманты, як бы, наконт мастацтва я поўнасцю падтрымліваю мастакоў у гэтым сэнсе, канкрэтна наконт малюнкаў, што праблема з тым, што шыі бярэ і проста крадзе працу мастакоў, так, ну, таму што ніякага дазволу шыі на гэта не давалі, яны проста забіраюць ну, людзі, якія, як бы, трэніруюць шыі, яны, ну, пры гэтым не зусім правільна называць яе шыі, але гэта ўжо мая асаблівая прэтэнзія, вось. Дык вось, той же чат GPT, напрыклад, яны бяруць без дазволу. Вось гэты выбух, які з міядзакаўскім стылем, ніхто дазволу не даваў. Вось. І я лічу, што ў сусвеце не хапае, скажем так, рэгуляцыі аўтарскіх правоў на вось такія рэчы, таму што гэта вялікая дзюрка. Ну, зараз атрымліваецца, праз якую ідзе проста прорва дзеянняў, шмат чаго забіраецца проста без некага дазволу. Пры гэтым, як бы у цябе там, ну, з гэтымі правамі ёсць канфлікт у тым, што ты не... Ну, калі чалавек робіць паўкамерческія праекты, напрыклад, сам малюю у стылі Міядзакі, ну ладно, гэта я, удаюся ў дэталі. Карацей, я лічу, што трэба абмяжоўваць на трэніроўку шыі, трэба, ну, як бы, аўтарскія правы накладваць, ну, што ты не можаш карыстаць, і можна аўтарскія правы на нейкія аб'екты дадаваць лінію, што, па тыпу, я не дазваляю гэта выкарыстоўваць для трэніроўкі шыі. Вось, каб можна было судзіць там карпарацыю, напрыклад, то есть такія рэчы. Але я лічу, гэта канкрэтна праблема не ў самім інструменце ў шыі, а ў тым, як яго трэніруюць, у тым, якія інструменты выкарыстоўваюць, ну, як для трэніроўкі, як бы, што дазволеныя матэрыялы, якія не дазволены матэрыял для гэтага. У астатнім у мяне да самого інструмента, як інструмента, у мяне прэтэнзій няма. Я лічу нармальна абсалютна. Ну, калі шыі бы трэніраваўся на тым, што дазволена, вось што яму дазволілі, ну, як бы не крадзеш, як бы, мастацтва там іншага альбо працы іншых людзей, то тое, што, скажем так, людзі самі дазволілі на гэта, то я лічу гэта, ну, нармальна абсалютна. Але вось зараз ёсць дзюрка такая здаравенная ў аўтарскім праве, якую на закрыццё патрэбна час. Вось такая думка мая. Ну, пра Nine Ravens. Так, я зразумеў пра Nine Ravens. О, вітаю, Багема. Абавязкова пазначаць, што ў прадукце ну, выкарыстана па тыпу аўтаматычная генерацыя. Проста каб ведаць, ну, па тыпу, я лічу, што ў гэтай штукі у мяне вось яно змяшанае, як бы, меркаванне, то бок я, як бы, і за шыі, але як за інструмент. І я супраць выкарыстання, я лічу, гіганцкую дзюрку ў заканадаўстве. Гіганцкую дзюрку, якой зараз шмат якія карпарацыі карыстаюцца, і гэта праблема. Вось гэта канкрэтна праблема. Я лічу праблему аўтарскага права. І гэта, ну, заканадаўства. Вось. Да інструмента і трэніроўкі ніякая праблема, калі ласка, блін, карысная рэч, на якой можна шмат чаго зрабіць, шмат чаго паскорыць у нашым, ну, нашай, як бы, цывілізацыі ўвогуле, ну, чалавечай. Вось, шмат чаго можна здабыць карыснага з гэтага, на мой погляд. Ось, спадзяюся, да Ірландыі сёння паспеем. Выбачаюся, што я пераключыўся раптоўна на такое абмеркаванне, але гэта актыўнае абмеркаванне. Тут, ну, я гляджу на гэта, ну, на як усё намалявана, і, блін, хутчэй за ўсё мікс.
Зноў жа, я не мастак, але маё меркаванне мікс, я просто заліпаю у гэтыя вось партрэты розныя намаляваныя ў розныя. Яно як бы цікава, карацей, цікава. Ось. Цікава, чым мы працоўвалі. Дарэчы, я заўважу, калі пераключацца на старую графіку, інтэрфейс-то застаецца новенькім, перамаляваным. Так, добра. Вось яна, я зараз просто настолькі яе пакой вельмі прыгожы. Вы бачыце, ён рэальна шмат дэталяў, ён вельмі бачны і такі нейкі цікавы. Вось я таму. Дарэчы, бачыце каток справа знізу? Вось там каточак, падушка з каточкам. У арыгінале няма. Без яго абышліся. Вось. Добренька, давайте апытваць. Па-першае, пакажам ёй свой інструмент. This is the tool I use to get into the sewers. Fascinating, George. You're not interested, are you? Oh, of course I am. I think it was very brave of you to go down those sewers. Yeah? Well, it was kind of scary, but, well, I had a job to do. Давайте This яшчэ is the пакажам. tool I use to А, get я into the думал, треть. sewers. Yeah, you showed me before. Окей. А яшчэ раз? This is the tool Yeah, Окей, не паўтараецца. I found this false nose in the sewer. Опа. Глядзі, нос ад клоуна. hey, was this inside it? The contents of someone's nose? Don't be cross, George. It says La Reste du Monde. Masks and costumes. Крама, якою хутчэй за ўсё набылі гэты нос. I'll check it out. Maybe the owner remembers who hired the clown costume. Why don't you put it on, George? No way am I wearing this. I'd look really stupid. Besides, he might have had a cold. I found this tissue down the sewer. Oh, that's disgusting, George. Ну, блін, а я просто Think так the збирав stuff on просто it is так. grease paint, like actors use. Or clowns. It's still disgusting. Get rid of it. Не, я не выкіну, гэта моя улюбёная серветка. Я нікуди її не падзену. I Бач. found a piece of material near the cafe. When I showed it to the concierge, he recognized it right away. It's very distinctive, all right. Just wait until you see this. I developed the film I shot at the cafe. Here, George, it's an enlargement I made. Що там? Look what that guy's wearing. Checkered Mhm. pants. The same material as I found in the sewer. That's right. This guy shouldn't be difficult to find. Oh no? Take a close look at his left cheek. A scar. In the shape of a horseshoe. Oh, a crescent moon. Добре, цікаво. У нас є фото зараз гэтага якраз такі забойцы. Для тых, хто не ведае сюжэты бягучых падзей. Мы турыст, амерыканскі турыст, які проста сабе чыліў у кафе у Парыжы, у Парыжу. І у гэтае кафе забег клоун, пакінуў бомбу і збег з кейсам ад чалавека. І бомба выбухнула і забіла чалавека. Гэты чалавек павінен быў сустрэцца з гэтай журналісткай, з якой мы зараз размаўляем. Мы спрабавалі знайсці гэтага клоуна, і у нас ёсць зараз фота клоуна. How come you enlarged this photograph of me? Because I noticed the guy behind you, of course. Добре, давайте Tell me попытаемся more еще. about yourself. Oh, there is not much to tell. Well, how did you get into photography? I guess I owe that to my father. He bought my first camera. I was 8 and my parents had just split up. Did you live with your father? Yes, my mother went off with her new boyfriend. I don't mind. Papa was all I needed. 4 years later, he died in a plane crash. Ah, I'm sorry. Well, it's all right. I don't mind talking about it. He was more like an older brother, really, always joking and laughing. Papa always wanted I should study art. That's why I went to college. Did you learn about photography at college? Oh, God, no. I couldn't afford the materials. We were billed for everything we used, paint, canvas, paper. Most of my year turned to minimalism. It was cheaper. I used to go poaching in the park for squirrel hair. The only time I wasn't hungry was the time I did printing. I used to eat the potatoes. You're making fun of me, aren't you? Oh, no.
Вітаю, вирішив знайти класіку. Так, ну, знову ж, дякуючи п'ятничним стримам, я можу добратися. О, до речі, блін, я вибачаюся, Бакемка, я тобі не подякував за те саме, не тільки зараз побачив, за те, як вони. Забувся, як вони називаються. Біці, ось, дякую тобі велике. Я зараз тільки зрозумів, мені ніяк, я в цей момент вельми довго все, трендів на тему шиї в цей момент, і ми ніяк переключився повністю на то, на розглядання того, як покой виглядає. Ось, на класіки. Так, гульня, гэта гульня 96-го года, але гэта ремастер папярэдняга года, то бок 2004-го. Яна літаральна ў канцы папярэдняга года і выйшла. Па выглядзе ёсць, таму і абмяркоўванне наконт шыі, ёсць нейкае адчуванне, што тут міксавалі і выкарыстоўвалі шыі пры генерацыі, але пры гэтым яшчэ бачна працу чалавека. Ну, некаторыя рэчы, хутчэй за ўсё, шыі проста так бы не дадало. Ну, неяк дзіўна, карацей. Вось, напрыклад, ну не ведаю. У мяне шмат пытанняў, я не ва ўсім упэўнены. Так, гэта гульню рэмастарылі яшчэ да шыі. Па гэтаму пытанні лепей пытаць не мяне, бо я не спецыяліст. Я гуляю, гэта маё першае знаёмства ўвогуле з гульнёй у любой версіі. То бок, ну, я знаёмлюся, наколькі мне падказваюць, што гэта, ну, наўрад ці шыі. Дык наўрад ці шыі. Тут ёсць моманты, якія выглядаюць як апскейл шыічны. То бок, можа быць, не шыі намалявала, так, поўнасцю па тыпу рэндера зрабіла, але апскейл зроблены. То бок, ну, просто па тыпу у цябе ёсць, ну, вось, напрыклад, персанаж, я не ведаю. Хутчэй за ўсё ён намаляваны. Вось канкрэтна ў гэтай статыцы ён намаляваны. То бок, я не думаю, што шыі бы стала пераўпраўляць і пазіцыю яго змяняць, як ён сядзіць, так? Мне падаецца, гэта поўнасцю як бы чалавекам зроблена. Але некаторыя моманты выглядаюць так быццам проста згенераваны, каб хутчэй зрабіць. Ну, вось, напрыклад, лямпачкі. Мне лямпачкі ў вочы кідаюцца. Мне падаецца, лямпачка была згенеравана, а потым дамалявана трошкі кавалкі, там, святло, нейкія дэталі яшчэ, ну, то есть, апрацавана вось гэтым. Do you have a boyfriend? That's none of your business. Окей, ось паразмаўляю. Tell Не me more романісім. about the clown's previous victims. The first was Arno Bellotta, the millionaire pharmaceutical baron. He made his money from amphetamines in the post-war slimming and diet boom. Imagine it! Millions of housewives literally speeding their butts off. Was he killed for his money? No. He had no living relatives, and his fortune went to the orphanage where he grown up. The only witness in the case was his Filipino au pair. She swears he was led to his death by a snowman. Окей. На Unreal Tournament падправляецца яшчэ 500. І на Broken Sword 1 яшчэ 900. Дзякую вяліке. What about the clown's second victim? Yamada, the controversial Japanese green politician. He inherited his fortune from his father's electrochemical consortium. He was committed to dismantling Japan's automobile industry. I can't see him gaining much support with a loony policy like that. Yamada was a man of vision. He was years ahead of his time. If you say so. How did he die? At the hands, or should I say, flippers, of a giant emperor penguin. А ё-моё. Карацей, тут ёсць серыйны забойца, альбо ўвогуле невядома, у чым прыкол дэс, але розныя касцюміраваныя забойцы, ну, яна расследуе як бы серыю забойств, калі забіваюць даволі важных людзей проста нейкімі касцюміраванымі прыдуркамі, напрыклад, гіганцкім карэўскім імператарскім пінгвінам раздавілі чалавека. А тут клоун прыбег у кафе. Ну, вось адзінае, што звязвае гэтае забойства пакуль. A snowman, a penguin, and now a clown. You know, I hate to admit it, but this is scary. And I'll tell you what, I won't be accepting any invitations to costume parties. I don't blame you for being scared. I am too. But this story could be my only chance of a big break. Or a premature death. May I use your telephone? Sure,
go ahead. Thanks. А навошта мені телефон? Мені ж треба просто поїхати. А, ну Тодрику можна ще потелефонувати. Я ще раз. Там слухайте мені той капшмат. Hello? Who is this? Mr. Todrick? Oh, Третій sure, ремастер yeah. гэта? What now? А чому? Я нешта не даведаўся нічого про другі. Did you make a suit for a man with a scar on his face? A scar in the shape of a crescent moon? Maybe. Maybe not. Tell me where I can find him and I'll leave you alone. And if I don't, I won't leave you alone. I can't tell you anything unless you give me his name. Do you know where I can find the guy with the scar? I told you. Without the name, I can't help you. Угу, нам каже, що нічого не скаже, покуль ми ім'я не назовем клієнта. Цікаво. На Fantastic DC відправляється 500, дякую велике. Thanks for nothing, Todrick. А, гэта там складаная карці гісторыя з рэмастарамі на гэтую гульню. Атрымліваецца, што была серыя рэмастараў для мабілак. І там з 2009 по 2012 цэлая серыя, так? Окей. May I use your telephone? Sure, go ahead. Thanks. Hello? Who is this? It's George Stobart again. What now? Я буду... Ладно. Forget it. Мне падаецца бессэнсоўна яго задзёўваць так. Што мы яшчэ можам? Do you want this photograph back? No, you keep it. I cannot. Ну, добра, я не бачу Did сэнсу I яшчэ show you нешта this пытаць. tissue? Yes, you. I showed you. Yes. Why don't you pay a visit to the shop? I Ну да, just might добра. do that. У краму і пойдем. Інструмент мой This is бачила? the tool I used. Yes. Добра. I'm going Усім back out будемо to search показувати for свій that інструмент. clown. Where? Well, I guess I could visit the costume shop. Good idea. Я гуляў у Director's Cut, там была такая ж намалёваная графіка, але раздзяляльнасць была менш, бо гуляў я ў яе, калі ва ўніверсітэце вучыўся, яна выглядала так жа. Дык паглядь, тады гэта трошкі становіцца, ну, тэарэтычна, калі падумаць, так, то магчыма зараз маё меркаванне, якое можа не мець ніякай рацыі увогуле. У 2009 годзе яны рабілі Director's Cut, так? Яны перамалявалі сцэны і дадалі элементаў. І потым яны абскельнулі гэта, ну, ўжо ў версіі 2003 і павыразалі контент, які яны дадалі ў 2009 годзе. Вось, такім чынам мы атрымалі як бы гэтую версію. Ну, можа, такая працоўная версія. Зноў жа, я не ведаю, я не гуляў ні арыгінал, ні ў 2009 года версію. Oh, hi. Hello, my handsome friend. Do you recognize the man in this photograph? What a hunk. He's a killer. I can see that. His eyes say it all. Добра. See you later. That's right, monsieur. Добранька. Так, кафе. Не, у кафе нам не патрэбна. У паліцыю мы можам з'ездзіць, але не бачу сэнсу пакуль. І... Блин, мне просто цікава. Давайте у паліцыю з'ездзім. Просто так, просто таму, што гэта опцыя ёсць. О, тэлефон ёсць яшчэ, які можна выкарыстоўваць тут у паліцыі. The policeman was not much older than me. His face wore an expression of intense concentration. Excuse me. Калі ўсім паказваць свой інструмент, можна апынуцца ў паліцейскім участку. Ну, так і апынулася. In the event of an accident. Я It яму would свой help us to інструмент know пакажу. where to send the body. Look, is this really necessary? I came in here to talk to Rosso. Why did you not say? Глядзіце, Have you інструмент. any idea what this tool is used for? Oui, monsieur. It is a dipstick.
І ведаць, што гэта за інструмент, гэта дипстик. Я не ведаю, што такое дипстик. Зараз я погуглю, што такое дипстик. Дипстик. Што гэта такое? М? Я нешта загугліў, і мне стала яшчэ менш зразумела. Ну, карацей, просто палачка, якой глыбіню мераюць. Нешта такое. Так. Угу. Так, дакладна гэтая версія. Ну так, на 24-го. Так, просто што Цмок мае на ўвазе, што гэта версія, ну, по типу тая... Не, зразумела, што версія 2009 года, яна была, ну, по типу бешые, так, яна была перамалявана. Я просто про тое, што можа яе ўзялі як за аснову для сцэн, які ўжо былі перамаляваны, і просто абскейнулі яе. І ўсё. Можа быць, дамалявалі яшчэ нейкія мелкія моманты, і вось так і атрымалася. Там, мне падаецца, трошкі дзіўна кідаецца ў вочы анімацыя ў пэўных момантах, у катсцэнах асабіста. Але зноў жа гэта, ну, халера яго ведае. За чаго так? Яна проста неяк не плаўная, яна не чалавеча намаляваная, быццам бы. I found this red nose near the Café de la Chandelle Verte. A clown's nose? That's right. The guy who wore this is a savage killer. If you say so, monsieur. Добра, у паліцыі нам не верыць. Don't you want to look at this nose? Not Паглядзіце на нос. particularly, monsieur. Ну, калі ласка. А вось на I гэта found паглядзіце. this tissue. What the hell is that? It's evidence. Evidence of what? Mayonnaise smuggling? The sticky stuff is grease paint. Ah. And that is supposed to make me happy, is it? I suggest you think long and hard about what you are doing with your life, monsieur. Добра, у паліцыі нас не Don't you вельмі want this слухаюць. tissue? No, I do not. Дзіўна. You Глядзіце, гэта recognize the забойца. man in this photograph. No, monsieur, I do not. I have no memory for faces. Не, Цмок, не дипстик, а дипстик. Ну, по типу тыркнуть. Не, гэта не тое. Не. Are you certain you don't know this Не man? глубокая палка. Oui, monsieur. Не. Это палочка, якую крышечку ў вадкасць опускаюць. Is Sergeant Moo available? What? You want to speak to him? Yes, please. I cannot recall the last time someone asked to speak to Moo. No one ever speaks to him. Not even his kids. Eh bien. He is not here, monsieur. He is with Inspector Rousseau. Like Laurel and Kitten. No, monsieur? Hardy. Oliver Norville Hardy. Давайте про офіцера спитаємо. Merci, Inspector Не, я гэта Rousseau. зачитывать не буду. He is Я не not упевнены, here. што тебе But do you Twitch wish не to забанить leave за a гэтым. message Смог. for him? Калі I што, have a ну, choice ён of можа blues аўтаматычна or просто на black такое pen. I'd заграцца. recommend the blue for a less formal communication. I'd prefer to talk to him in person. As you wish, monsieur. Do you know anything about Rosso's psychic techniques? I cannot comment on my superior's methods. All I will say is that Inspector Rousseau has an impressive record. He's a good detective? One of the best. He's a man of honor, with a fine sense of duty. You wouldn't say he was a screwball? Not to his face, monsieur. Окей, я не ўсё ведаю, што з іх афіцэрам нешта не так. Дык па гучанню deep гэта адно, а ёсць deep. Я кажу пра дипстик, а не дипстик. Праз DIP. Не глыбіня, а по типу макнуть. Это два розных слова. Have you had any reports concerning a suspicious clown? Why, yes. There was a І у одно fracas слово, this до речі, morning. ще. 3 arrests for public disorder. And you say there was a clown involved? A clown and a particularly offensive piece of sculpture with balloons. Are you in any way involved with the reprobate, monsieur?
Добра, No, ад not паліцыі me. можна не чакаць Thanks for your нічога. help, officer. Вельмі карысна было. Абсалютна бескарысна. На Broken Sword 1 яшчэ 900 адпраўляецца. Дзякуй вялікі. Вось ён касцюм, гэта самы крама касцюмаў, у якой ён набыў як мінімум свой нос, можа больш яшчэ набыў. Што-небудзь яшчэ ёсць? О, касцюм клоуна якраз. О, карысная пластиковая цацкая, бачу, It бачу. was a disgustingly realistic plastic novelty, like one I'd left on the teacher's desk at school. Boy, that caused so much of a stink you'd have thought it was a real one. As my fingers closed on the plastic novelty, I realized my mistake. Гэта не It was пластиковая a цацка. novelty, all right, but it wasn't plastic. Окей. The sight of the dog waste set my stomach churning again. I quickly looked away. Нам патрэбна гэта. No way was I gonna touch that thing again. Блін. Ну, першае, што зрабілі, калі зайшлі ў краму. It Бо was an самае antique час пакрануць phonograph, што-небудзь the яшчэ. kind you have to wind by hand. А ё-моё. Ну, неблаго, в прынцыпе. Музыкальная пауза невялічкая. Я зараз вадзічкай дайду, пап'ю. Яно ўсё ж скончылася такое кароткае. Я зараз яшчэ вадзічкі пакуль працягваю піць. А, я думаў, тут некалькі мелодый. Ну ладно. Добра. Што ў нас яшчэ ёсць? Кола, час кола. Добра, дамовіліся. Зараз ён даграе. Мы зараз пакруцім нашу рулетку. Я зараз падрыхтую яе. Нам патрэбна рулетачка. Мы паспрабуем. Мы як паспрабуем? Мы зараз выкінем сабе, паспрабуем са спіса. Блін, чаму я слово паспрабуем дадаю? Тут ніякага паспрабуем не будзем. Не будзе. Мы возьмем гэтае кола, пакруцім яго і даведаемся, во што мы будзем гуляць у аўторак. У вас ёсць яшчэ трошкі часу, пакуль я тут падрыхтоўваю гэтае кола, каб закінуць што-небудзь у апошні момант, таму што гэта падвышае шансы ў гульні. Я пакуль яго наладжваю. Так, я яму колеры абяру. Дарэчы, можна ўжо, ў прынцыпе, пераключацца на захоп на яго. Дзякую вялікі за Half-Life Alyx і Broken Sword. Зараз сцэна... Вось. Чаму яно там? Пікервілл. І... Пікервілл. Вось яно. Пакрыху. Добра. Ёсць. Шмат рэкламы, нічога не паробіш. Закидываю зараз, бяру свой спіс. Дзе там у нас быў ён? Добра. Гэта ўжо я забраў гэты спіс, таму нічога новага не пойдзе. Вагу. Вагу прыйдзецца дадаць. Включыць вагу, вось гэта. Ёсць. І зараз яно павінна ўсё ў парадку быць. Зараз я выключу тыя опцыі, якія я не змагу падрыхтаваць на аўторак, альбо проста складанасці ёсць. Гэта кампы ўсё ж такі ў нас не трапяць. Сёння было разважанне на гэтую тэму на стрыме. Атрымліваецца, што любыя кампы прыйдзецца пераносіць на нейкую суботу альбо што-небудзь, бо ў гэты час я
хутчэй за ўсё не знайду кагосьці з кім пагуляць. Вось, шансы вельмі маленькія, таму хутчэй за ўсё буду такое планаваць на нейкі іншы дзень. Глядзім, што ў нас тут не падыдзе. Дайся малатка, гэта ў нас яны дастаюцца ў малатка. Як перакладаць гульню, дарэчы, я пакіну, таму што нішто не абмяжоўвае. Unreal Tournament Cup я прыбіраю. Дайся Йокамас мы прыбіраем таксама. І, у прынцыпе, Don't Starve Together з арыганай таксама з гэтага спіса пойдзе. Увесь стрым усе мяўкаць, я ўсё яшчэ не ведаю, што нам рабіць з гэтым. Так, трэба будзе перанесці, можа, на штосьці, трэба паглядзець, хто галасаваў за гэта, і проста перанесці можна нешта іншае. Анекдот у нас можа варта ўвогуле прыбраць, але пакуль прыбяру адсюль з аўторкага стрыма. І, у прынцыпе, астатняе выглядае нармальна ўсё. Так, усё на месцы. Ну, добра. Рулетка гатовая, давайте ператасуем яе яшчэ. Глядзіце, якая справа. Нягледзячы на тое, што гульні ў пачатку спіса, у іх большая верагоднасць перамагчы, але насамрэч у нас даволі шмат пазіцый, якія, ну, проста мелкіх. І па маіх разліках, насамрэч, калі ў гульні ёсць нават менш проста за 6000 балаў, адна з гэтых гульняў з большай верагоднасцю, ну, іх там набіраецца на салідную колькасць, і гэта 20-30%, што яна пераможа, якая-небудзь з гэтых гульняў. Так што у нас, у прынцыпе, ўсё даволі збалансавана, гэта дае шансы і для маленькіх гульняў, і для вялікіх. Вось, яно ўсё так у нас размеркавана, ператасавана. Мямкаць гэта каб з багемай. Ну, гэта зноў жа трэба тады перанасіць нешта на суботу, таму што я думаю, багема ў гэты час, калі я стрымлю, зараз працуе таму. Я толькі за, толькі я сумняваюся, што зараз з маім новым раскладам у багему будзе час далучыцца. Ось, добраненька, пачынаем круціць, падрыхтаваліся. Наш пераможца легенда Ізенвальда. Гэта будзе ўжо другі стрым па легендах Ізенвальда. Калі хто не ведае, гэта гульня ад беларускіх распрацоўшчыкаў. Мае поўны пераклад на беларускую мову, і мы ўжо гулялі ў яе, у нас быў адзін стрым. І мы працягнем гуляць там, дзе ў нас спынілася гісторыя. Мы будзем проста працягваць далей. Гісторыя расказвае, яна ў прынцыпе нагадвае вельмі герояў, такая статыстычна пра герояў, і расказвае пра гісторыю нашчадка там нейкага дома, я не памятаю зараз імён, з імёнамі ў мяне заўсёды праблема. Але сутнасць такая, мы, як лорд, вяртаемся на свае землі, і на іх вялікія праблемы. Мы зараз спрабуем аб'яднаць свае землі. На гэтым у нас прыкладна закончылася гісторыя. Вось, будзем працягваць далей. Цікава гульня зроблена, добрая сістэма юнітаў, ачмурэнная, калі не гулялі, вельмі файна, мне спадабалася, стрым быў ачмурэнна. Вось, так што у яе пагуляем у аўторак. Давайте я зараз адзначу як пераможцу у нас. Так, дзе там мой спіс? Зараз я яго адчыню. І адзначу яе як пераможцу. Так. Бяром і легенды Эйзенвальда. Дарэчы, яна перамагла з 23 000. Яна была ў топ-5. Таму, атрымліваецца, у нас вызваляецца на 5-е месца, перасоўваецца Baldur's Gate, які літаральна за ёю ішоў. Так, дадаю яе. Легенды Эйзенвальда з 23 600. І это у нас сёння у 12 будем адзначаць. Ёсць. Цудоўна. Мне падаецца ўсё ў парадку. Ну так, па выглядзе ўсё ў парадку. Зараз вам спіс яшчэ лідараў аднаўлю, каб вам таксама было яшчэ актуальненька. Ёсць, усё на месцы. Я зараз працую, але я часам у пятнічку ў дзень вольная. Ось, яна ўжо ў стыме, яна павінна была быць у стыме. Я, па-мойму, я яе набываў у стыме, але можа і не ў стыме. Давайте я пагляджу, дзе яна ў мяне набыта. Так, легенда Ізенвальда ў мяне ў стыме набытая. Вельмі раю, файная гульня. Ну, насамрэч, і без жартаў, без нейкай проста, ну, па тыпу, таму што падтрымаць вось гэта, не без гэтага, а сапраўды файная гульня. Ну, я рэкамендую.
Калі вам хочацца пагуляць у нешта пра герояў, ну, у стылі герояў і такога па тыпу, ну, такога геймплею, то яна вельмі файненькая, яна як King's Bounty альбо вось героі, вось прыкладна такой стылістыцы. Вельмі раю ў гэтым сэнсе. Вось. Адзінае, што у яе мінімум фэнтэзійнасці, яна такая больш пра... Ну, яна не зусім з адсутнасцю. Па-моему, там ёсць лячэнне, вось гэта невялічкая колькасць магіі, там і пачваркі розныя ў лесе могуць вадзіцца, там нешта такое. Але гэта не поўнасцю як героі, па тыпу у вас віверны, там цмокі, вось гэта ўсё бясконца. Пойдзеш ужо. Добра табе працаваць. Добренько. Працягваем далей тады нашу гісторыю дзе ён там? У Broken Sword. А у нас па падзеях мы зараз у краме, у якой забойца набыў касцюм клоуна. І гэты чалавек можа ведаць, хто набываў такі касцюм. Але мы пакуль будзем разглядаць розную халеру навокал. The dummy wore a traditional Puro costume. At least, I guess it was a dummy. I gave the dummy Puro a tentative prod, but it didn't move. She reminded me of a girl I dated здзіўлена, back што in нічога high не school. спрацавала. Come to think of it, the dummy had more personality. As I was about to touch the dummy, I realized it had the same color eyes as Nico. The strange thing was, I hadn't realized I'd noticed the color of Nico's eyes. Окей, у яго флешбекі на гэта сама на дзяўчыну, якая яму падабалася ў школе. The guy's spoon-shaped face was mournful and humorless. He looked like a vegetarian in a slaughterhouse. Дарэчы, ось, ну, ён там перамаляваны трошкі. Я нават не ведаю, мне падаецца, ў арыгінале ён больш цікава выглядае. Ну, яго рысы такія нейкія больш сціплыя такія. Excuse me. Bonjour, monsieur. Please, come in. Welcome. Leave the mundane world behind. For in these four walls, fantasy is king. I don't want a costume. Didn't you ever dress up when you were a child? Not that I remember. Incredible. You'll be telling me next that you never shared your elder sister's lingerie. I don't have a sister, and I think I'd look pretty silly in a brassiere. I just need some information. Окей. Of course. How can I help you? Дзіўны мужик. Паглядзі, мужик, у меня да цябе важнае пытанне. Ты бачыў мой інструмент? What does this tool mean to you? Nothing, monsieur. Окей. Добре. Do you want this red nose back? Not after it's been worn, thank you. А Does гэта? this dirty tissue mean anything to you? Let me smell that. Добре, вельмі падазроны мужик. Festheimer's number 7 white pancake. Theatrical grease paint, right? Oui, monsieur. La crème de la crème of Thespian accoutrement. Have you sold any of it recently? Yes, 2 cans. Добра, ён нават ведае, распазнаў адразу, што гэта за... Карцей, у нас ёсць гэтая сурветка, на якой макіяж быў клоунскі макіяж. Ён нават ведае пра яго і ведае, што за ён, і ён ведае, што прадаў такія 2 банкі. About this tissue. I have already given you my professional opinion. Do you recognize this man? Oui, monsieur. That is the man to whom I sold the grease paint. I remember the scar on his face. He chose 2 costumes. Bozo the clown Ён набыў and 2 Seamus касцюмы. the pixie. A pixie? Very smart. Green silk with a taffeta lining. He gave me his name as Monsieur Khan. Месье Кан. Добра, мы нават ведаем трошкі больш. Are you sure this is the same man who hired the clown suit? Certainement, Monsieur Khan. Have you heard of a man named Plantile? I do not recall anyone of that name. Добра, мы Thanks for атрымалі your больш, чым help, buddy. дастаткова My інфармацыі. pleasure, monsieur. Allow me to shake you by the hand. Huh? Well, okay. Окей. Вельмі смешна.
What are you trying to do, kill me? You did not find it amusing? I never saw the funny side of electroshock therapy. Eh bien, it is yours to keep. A gift? Do I need a license? No, but I give you a word of warning, monsieur. What? Remember to switch it off before you visit the toilet. А чому рада рекомендація? Він дав нам цацку, яка по типу б'є током по екрану, ну, для притискання руки, спеціальну цацку ховати в руце. Ось. Ён даў нам просто як падарунак гэтую цацку, адзінае, што даў вельмі вялікую рэкамендацыю. Калі ласка, выключаць яе перад тым, як хадзіць у туалет. Калі ласка, цяпер выкарыстоўваю шокер на ўсіх. Абавязкова. Толькі спачатку я буду паказваць інструмент усім. Давайте з ім паразмаўляем. Excuse me? Oui, monsieur? Do you want this buzzer back? No. Не. You Ну чаму? keep it. Thanks for your help, buddy. My pleasure, monsieur. Ага, мы полностью закрыли эту локацию, она нават шэрай стала. На кафе у нас атрымліваецца не закрыта. Давайте ў паліцыю пойдем. Самы час пайсці ў паліцыю. Офіцер? У мяне ёсць важная да вас справа. Па-першае, ці бачылі вы мой Excuse me? інструмент? Monsieur Stobart, n'est-ce pas? That's correct. You remember me. The retention of such data is part of my duty as a gendarme. Обачний офіцер жандарм. sport through attention to detail, not intuition. Yeah, sure. Інструмент мой бачили? What do you suppose this tool is used for, Sergeant Moo? It looks like something an obstetrician would use, monsieur. It was with tools like this that the clown made his escape. I don't understand. He opened up the hole and disappeared into the bowels of the earth. If you say so, monsieur. Добре. А ще раз. Did I show you my... Yes, monsieur. Unfortunately, you did. Would you like to shake my hand, Sergeant? Not while I'm on duty, monsieur. The gesture could be misconstrued. Блін, ну добре. Я гэта не зусім не ў той пазіцыі ён зараз, каб прыціскаць мне руку. I found this red nose in the sewer, What were you doing down there? fishing for clues. That's where the clown went. You still insist you saw a clown, monsieur? Of course. And this novelty nose proves it. It will take more than a plastic proboscis to convince Inspector Rousseau. You don't want this as evidence, then? Certainly not, monsieur. Добре. Ти Are упевнений? you sure you don't want this false nose? Don't try my patience, monsieur. Не жадають у нього забирати. Do you recognize this dirty tissue? No, monsieur, I do not. I found it in the sewer. Perhaps it would be better if you put it back there. No way. This could be an important clue. If you say so, monsieur. Do you recognize this dirty tissue? I told you. Пробуємо no, monsieur. настоювати на кожної опції. Все ж таки, з кого старий, мало ли такое. Ми вже відаємо, що треба речі дотискувати до The кінця, guy who тобто bombed покуль не the задіоб'є. cafe. The clown. Це ж часу нам тільки їм дають одні і ті ж відкази. He's taking off his grease paint and costume. Then there is nothing to link this man with the killing. Nothing? Look at those murderous eyes. Hardly likely to get him convicted. Ще Do раз. you recognize the man in this photograph? Ми показуємо йому No, фотку забойці. The guy who bombed the cafe. The clown. This man looks nothing like a clown. He's taking off his grease paint and costume. Then there is nothing to link this man with the killing. Nothing? Look, Добре, не працює. I really did see the clown. He ran into the alley across the street. Did you follow him? I lost him. I figure he went underground. Do you know how many kilometers of sewers there are beneath this great city? It's not a question I've lost sleep over. I have no doubt that Inspector Rousseau will organize a proper search. Блін. I Ну, tracked короче, down the ні clown холєри who не was дасть він мені. Is that so, monsieur? Yeah. There's a man down the street who saw him crawling out of the sewer. Dressed as a clown? No, he'd changed into ordinary clothes by then. So, how did he know it was the clown? He didn't, but all the clues add up. Little children can add up, but I wouldn't let them manage my bank account. Блін. Такі вже Do непробивні. you know a man named Khan? He's a shifty-looking guy with a scar on his left cheek. No, monsieur. Has this man any connection with the bombing of the cafe?
Yes. I believe Khan was the name he used when he hired the clown costume. Is Rosso here? Yes, he is. You wish to speak to him? Ожидаю ли я з ним порозмовляти? Так, ожидаю. Yes, I do. One moment, monsieur. І покажемо йому свій інструмент. Stobart is here to see you, monsieur. Did he say what it was about? No, monsieur. Very well. Анімації Hi, круті Inspector, просто. remember me? чмовить. But of course, Mr. Stobbard, my mind is a well-ordered faculty. A mental classification system that's the envy of the Bibliothèque Nationale. No tricks, mark you, monsieur. Just exercise. Just as our muscles waste through inactivity, so our minds decay. But there is no need. If only people would learn to exercise their wits daily. If he was trying to impress me, it worked. He was pompous and patronizing, but he had style. Eh bien, if you called about the bombing, you're too late. Investigations have been closed. Що, уже? But I've been taken off the case. What about the murderer, the dead guy? It is out of my hands. Зараз ён не займаецца... Глядзіце, гэтага афіцера знялі з вас... Ну, дэтэктыва знялі з гэтай справы. Ну, то бок, атрымліваецца, ён ужо не даследуе забойства. Ну, паглядзі на мой What do you інструмент make of тады. this, Rosso? It is a tool for gaining access to sewers. Окей, добре. А потішиш мені руку. Would you care to shake my hand, Inspector? Please don't be offended if I decline your offer, Stobbard. The palms of my hands are particularly sensitive. Окей, добре, не спрацювало. Does this red nose mean anything to you? I'd imagine it means you have not given up your pursuit of the clown. You're absolutely right. I found this tissue in the sewer. It would have been best if you'd left it there. Та ладно, поліція, камон. Do you recognize the man in this photograph? No. It's the face of a killer. The man who bombed the cafe? The photograph was taken soon after the explosion. He'd escaped through the sewers, leaving a trail of clues behind it. Circumstantial evidence, Stobbard. None of it proves a thing. Блін, не Did I вірте. show you this photograph? Oui? Absolutely. Добре, передкажи мені That будучню. psycho-detective business you did in the cafe. It is my theory that the passions evoked in violent crimes create ripples in the ether, invisible to all but the possessor of a highly developed and receptive mind. I'm impressed. Can you bend spoons too? I didn't think a man of your obvious intelligence would stoop to mockery. I'm not mocking. I've had personal experience of the power of the mind. I used to get ignored at parties until I read a book that changed my life. Really? What was it called? Hypnotism for Fun and Profit. He looked at me as if I'd farted at a funeral. The power of mesmerism is a rare gift, not a party trick. Добре. You're not going to try any of that psychic interrogation on me, are you? Do you find the thought of my probing distasteful? Let's just say I'd rather you didn't. I've got more doubts than doubting Thomas when it comes to mysticism. Too bad. I think you would make an interesting subject under controlled regression. The day I let anyone mess with my mind hasn't dawned yet. Ён, карацей, для тых, хто пропусціў, гэты дэтэктыў, ён займаецца тым, што глядзіць у эфір, каб пабачыць сцэну забойства, карацей. Ну, такі вельмі спецыфічны. Ну, і мы трошкі пакпілі з таго, як ён гэта робіць. Яму гэта не спадабалася. Don't you want to know what I found out about the killer? I told you, monsieur, the case is closed. I have washed my hands of the whole affair. Then I'll have to continue my investigations without your help. No. Паліцыя You нічым must нам не forget the дапаможа. business of the clown completely. Чаму? Go back to being an ordinary tourist, Stobbard. Чаму я павінен Did you закінуць гэтую find out справу? the ID of the guy who was killed in the explosion? I already knew who he was.
I heard that the bomb victim's name was Plantar. Your sources are reliable. He was a big shot at the Treasury, wasn't he? Maybe that's why you've been taken off the case. I'm sorry, monsieur. I cannot comment. So long, Inspector. Карысця ніякай няма увогуле. Ну і ладно. Мы ж можем патэлефанаваць з паліцыяй, правильно? Давайте зазірнем да дзяўчыны. О, дарэчы. З ёй яшчэ паразмаўляем. Oh, hi. Hello, my handsome friend. Не бачылі гэтага Do чалавека? you recognize the man in this photograph? No, dear. А можа Would you like to shake my hand? паціснеце No, мне I руку? wouldn't. I can see the future, remember? See you Блин. later. That's right, monsieur. You will. Бабуля раскусила. Ну, один чоловік, який мог потенціально. Hello, Josh. What news? I've been to the costume shop. Потенциально-то никто не ожидает, блин, руку потиснуть. I like it. What are you supposed to be? I didn't hire a costume. These are my clothes, and you know it. Did you ask about the clown? Yeah. He used the name Khan. He hired 2 costumes, the clown and a pixie. Then we won't jump ahead of him. How do you make that out? He probably plans to use the pixie suit next time he kills. Oh, God, don't let it be me. I don't deserve to die at the hands of a pixie. Don't be silly, George. That won't happen. Oh, no? No, because every time you see a pixie, you're going to run like hell. Так, я яшчэ раз вярнуцца. Ён набыў гэты Кан, забойца, ён набыў 2 касцюмы. Касцюм клоуна і забіў чалавека ў кафе у ім. І наступны касцюм піксі. І мы, хутчэй за ўсё, ну, пакуль невядома нічога пра забойства ад рук піксі, таму хутчэй за ўсё мы можам, ну, мы трошкі ведаем, што ён будзе, як ён будзе гэта рабіць, ну, як ён будзе рабіць забойства ў касцюме піксі. Гэта вось што нам вядома. Інструмент табе свой This is паказваў? the tool I used to get into the sewers. Yeah, you showed me before. Окей, добра. Я просто проверяю на You усілякі want this випадок. photograph back? No. Добра. The Руку? guy at the novelty shop gave me this. What is it? A hand buzzer. You put it in your hand and give people electric Ну, навошта shocks. розказала? Why? It's a gag, a practical joke. If you ever use it on me, I'll break your arm. Okay, Окей, okay. окей. I get the picture. Добре. Бачила? Hey, Nico, shake hands with me. No chance, Buster. Видав увесь жарт. Ну ладно. What are you doing to help trace the killer clown? Research, George. Yeah? You have a copy of the clown's yearbook? I have a telephone and lots of contacts. Oh, well, did you find anything useful? Not yet. I'm employing my first and most useful weapon. What's that? Patience. Oh, I've heard of that. Isn't it a substitute for decisive thinking? Подколол. Ладно. Давайте потелефонуем. Ну, яшчэ попытаем аккаунт Have you Кана. found out any more about the murders? Well, it may be nothing, but both the clown's victims visited Paris earlier this year. When? The second week of July. They were both here at the same time. Did they meet? I don't know, but I can't imagine it was coincidence. Потелефонуем зараз партному гэтаму. Sure, go ahead. Thanks. Дзе ён? Тодрик. Hello? Who is this? Гэта зноў я. I found out the name of the guy I'm looking for. Is that so? Yeah, it's Khan. You know who I'm talking about, don't you? Yes, I delivered the suit to his hotel. The Hotel Ubu. I don't remember the room number. It was upstairs. The second room on the right-hand side of the corridor. Thanks, Todrick. That's all I wanted to know. Now I've got you, Mr. Clown. Добра, мы ведаем, дзе пасяліўся гэты містер Клоун. Now we're getting somewhere. Do you know the Hotel Ubu? The Ubu? Yes, I do. That's where the clown stayed.
Good work, George. Судоном. Where are you going now? Отправляемся. I could Go go hang ahead. out at the Hotel Ubu. Watch out for Khan, George. Don't worry, I will. И сторожися, Пикси. Гатэль. Гэта трэцяя частка? Не, гэта самая-самая першая частка. Гэта рэмастр, які выйшаў у папярэднім годзе. Вось, гэта маё першае знаёмства з увогуле серыяй, і вось я пачаў з гэтага. Пакуль яна добра, скажем так, давайте меркаванне хуценька прабягуся. Ачмуряна намалявана. Я не ўпэўнены наконт апскейла і чым ён зроблены. Месцамі, ну, я не ўпэўнены наконт арт-стыля. Бачна у арыгінале, дарэчы, арыгінал мы можам переключацца. Як выглядала мапа. Цікава. Ну, новы варыянт мне падабаецца больш, гэта дакладна. Окей. Вось, і атрымліваецца, мне падабаецца стыль увогуле, як яна намалявана, якія зроблены анімацыі да 96-го года, увогуле выбух мозгу, гэта круто. Вось, і сюжэт. Ведаеце, праблема старых квестаў часта ў тым, што яна нелагічная, каб зда. Я не ведаю, наколькі зараз гэты рэмастр адпавядае арыгіналу ў сэнсе таго, як яно ўзаемадзейнічае, але бесячых момантаў я не сустрэў пакуль ніводнага. Вось гэтых абсурдных момантаў, што там ёсць дзесьці мелкая кропка, якую трэба націснуць, якая ніяк не адзначаецца, і яна дагэтуль была не націскабельна. Альбо у вас ёсць прадмет, які... Ну, там шмат прадметаў, якія ўвогуле вам не патрэбныя. Ну, вось такое. Гэта пра наше праходжанне The Longest Journey, там вельмі відавочна, гэта ў першай частцы было такое. Што месцамі без гіганцкай колькасць лакацый, гіганцкую колькасць таго, што дзе патрэбна перасоўвацца, і ты спрабуеш усё на ўсім, і ўсё роўна ты не можаш знайсці варыянты, таму што табе патрэбна было штосьці зрабіць у пэўным парадку. Альбо 5 разоў спытаць у персанажа адну і тую ж рэч. 5 разоў ты пытаеш, усе адказы аднолькавыя, і толькі на 5 у цябе змяняецца рэальны адказ. Ось. Трэці рэмастр першай часткі. Так, вось гэта самае дакладнае тлумачэнне. Мне здаецца, гэта ў стылі LucasArts, як рэмейк Monkey Island, напрыклад. Можа быць, я не вельмі ведаю. І, дарэчы, Monkey Island я таксама не кранаў, як і Broken Sword. Я гуляў у квесты, якія, насамрэч, самыя непапулярныя былі. Ну, такое нешта. Там увогуле нейкія вельмі нізкаякасныя звычайна былі. Я нават і ўсе іх і не ўзгадаю, я нейкія мелкія ўсё тыркаў. І мой досвед старых квестаў быў якраз такі, ну, не такім мяккім, як гэтая гульня. Нават і не блізка. Бо гэтая вельмі якасная. Я зараз разглядаю, зноў жа, кожны экран мы заходзім, і я тэрыторыю разглядаю. Круто. The sign listed the price of rooms, and boy, were they expensive. The killer must have been earning a fat wad to pay for accommodation like this. Вельмі дарагі гатэль. Увайсці я просто так магу? Магу. Оу, дарагі гатэль, не халер сабе. Блин, ачмурэць. Это вельмі круто. Ну, просто вось намаляваная сцэна вось гэтая. Мне нешта зараз вось канкрэтна гэты гатэль... А што вы? Just a minute, monsieur. Што What's такое? your problem? No problem. If you cooperate. What do you want? Мене зараз Сібірію Ну, Сібірію нешта вайб аддало одразу. All right. Search him, Flap. Ну, у гатэлі ўнутры. Hey, knock it off. Get off, you big ape. Nothing, Guido. Zilch. Our apologies, monsieur. What? I had to report you to the authorities. Randir, we are the authorities. You want I should break his arms? No. Let him go, Flap. Хто ви такі, блін? The man looked like an amiable Bigfoot. The guy looked just like a weasel. Hey, Shorty,
Не ждали I didn't think розмовляти? much of your trick, little man. I don't know what you're looking for, but you picked on the wrong guy. Maybe you'll spread the word around the sewers. George Stobart is on the case. That's Stobart. 2 B's and 2 T's. It sounded impressive to me, but the weasel didn't seem to share my enthusiasm. Still, I figured he'd think twice before gunning me down in the street in cold blood. I do not like your tone. Oh, yeah? And what are you gonna do about it? If you do not go away, I will gun you down in cold blood, right here in the street, without thinking twice about it. Добра. Я не думаю, што добра іх апытваць. Вышыбалы гатэля. Неяк яны бандыты, хутчэй. Forget it. Дарэчы, я нешта не бачу эфектаў таго, што я зрабіў. Давайте захаваю вот эту штуку. Мне неяк бот выдае ўсе адно і тое ж паведамленне. Дарэчы, ўсё роўна паведамленне як бы важнае. Нарэзачка выйшла па гідрапанк. Мы гулялі ў яе пэўны час таму, і калі жадаеце, яна выйшла на асноўным канале, спасылачка ёсць адразу ў чаце, вось зараз выпала. Так, а з тым чалам я не магу празмаўляць? Я там мае ўзаемадзеянне. Зноў глядзець. Hold it right, search. То бок яны не жадаюць нешта, каб нешта не вынеслі з гатэля. Nothing, kid. Okay. Excuse me. Yeah? Don't you think you have some explaining to do? Huh? I'm an American citizen and a bona fide visitor to your country. What the You can't touch me up in the street and expect to get away with it. get law, freak? Там яшчэ ёсць праход далей? Альбо гэта выхад з лакацыі? Што ўсё выхад з лакацыі, так? Так, гэта быў выхад з лакацыі, мы у алею тую зайдзем. Калі нам спатрэбіцца нешта вынесці з гатэля, я бы хутчэй за ўсё праверыў тую алею і падрыхтаваў шлях, каб нам нешта дастаць з гэтага гатэля. Я не ведаю, у гатэлі дакладна не ёсць нешта, што патрэбна будзе забраць. Так. Трошки піксель-хантінга паглядзім. Я не бачу нічога, з чым можна ўзаемадзейнічаць увогуле, просто 0. Цікаво. Ну, добра. Тады, атрымліваецца, мы проста сюды выкінем што-небудзь. Я не памыляюся, можна двойчы націскаць на пераход да іншай лакацыі, каб прамінуць анімацыю. Так, можна. Можна. Ну, блин, я ўсё мімо. Анімацыя прапускаецца, але часткова, то бок персонаж пачынае ісці, і потым мы ў фейт уходзім. Што цудоўна. Дзякую вялікай гульне. Я проста нікуды не спяшаюся, калі шчыра. Я на вайбе ў гульне. Тут паўсюль ёсць тэлефона, гэта цудоўна. The woman was obviously English. She had all the qualities of Boadicea, Elizabeth I, and Margaret Thatcher rolled into one. It wasn't a pretty sight. Гэта жанчыны былі ўсе прызнакі брытанкі. Прызнакі The адначасова... woman was obviously English. She had all the qualities of Boadicea, Боадисія, Elizabeth I, and Margaret як яны, Thatcher rolled забыўся. into one. Элізабет It wasn't a першая pretty і sight. Маргарет Тэтчер, і гэта было не вельмі прыемны выгляд. Арыстакратка. Да ладно, дзяўбаўся. Ну тут, блин, хапае розных каментараў Hi there, такіх ma'am. абсурдных. Well, hello. What can I do for you? I'm looking for a man. You disappoint me, my dear. For one foolish moment I thought... But never mind. Aren't you going to tell me your name? George Stobart, ma'am. How sweet! I once had a stable boy called George. I am Lady Piermont. The common reaction is to kneel and stutter, but it's not obligatory. A real lady? I mean, you're an honest-to-God aristocrat? Oh, I don't know about that. Few of my ancestors are honest, not even to God. I can trace my family back to the Normans. Якая гульня But don't аўторак? let that intimidate У нас you. будзе... Beneath Блин, that impressive pedigree, I'm just зараз назву. flesh and Легенда blood. Ізенвальда, ось. The blood may be blue, but the flesh is the plump beef of old England, so to speak. You appear distracted, George. Is there any way I can help you?
Я шукаю мужчыну, вы расчаравалі мяне. Так, дыалогі вельмі тоненька, такія бясконцы. Яна такая вельмі лайтовая гульня, ведаеце, яна не спрабуе... Яна пры гэтым расказвае як бы, ну, плюс-мінус сур'ёзную гісторыю, але паўсюль дадае гэты момант лёгкасці і несур'ёзнасці. Гэта даволі прыемна. На вуліцы нешта даволі глосна, зараз я пагляджу. Я спадзяюся, мне на фоне, ну, не чуйна гэта ўсё мікрафон. Бо там нешта альбо траву косіць, альбо што? Не ведаю. Гук заціхае. Не ведаю, што там на вуліцы адбываецца. Can you think of any use for this tool, ma'am? Ooh, I can think of someone I'd like to use it on. Вы ведаеце, што гэта за прылада? Ну, тыпу, што ў мяне за інструмент? Такая, о, зато я ведаю, я не ведаю, але я ведаю таго, на кім бы я жадала яе выкарыстаць. Ну, шумадаў, можа, дапамагае, так. Ён, насамрэч, зусім не моцны, ну, у OBS. Ён альбо... Калі я занадта яго падвышаю, то ён скрадвае гук, альбо абрывае мне трошкі фразы, таму ён на мінімальнай гэтай самай стаіць, на вельмі нізкай мяжы. Вось, і таму шумы, калі я асабісці, калі я кажу, то яно можа змешвацца з маім голасам. Гэта, ну, не дапаможа нічога ўжо больш у маім выпадку. Do you know what this is? Yes, I'd say it was a clown's nose. That's right. It was worn as a disguise by a vicious killer. Good heavens, are you trying to alarm me? It's true. He uses the name Khan. I've never heard of the man. Did I show you this? Yes, Добра, не ждайце Would паціснуць you like мікрафон. to shake my hand, ma'am? Now, George, there's no need to be so formal. We met as tourists, and I want to keep it that way, despite the enormous social gulf between us. I just couldn't bring myself to use the buzzer on this dear lady. Окей, ми спробували. Do you recognize the man in this photograph? My God, it's him! That's Merlin! She represented everything I loved about the English. The lady was totally deranged. Merlin? You mean King Arthur's wizard? Good heavens, no! Monsieur Merlin is a fellow guest. Угу. У гатэлі ён называецца не Кхан, ну, гэтай забойца, а Мерлин. Did I show you this photograph? Yes, darling. Does this tissue mean anything? Good God! I just thought the smell might be Please, darling, put it away. I'm no shrinking violet, but that object makes me feel quite queasy. Does this tissue mean anything to you? Please, darling, not that again. Я спробував. Давайте про яе увогуле. Are you here in Paris on vacation? No, darling, I'm on holiday. I needed to get away after Algy's funeral. I didn't realize you were mourning the loss of a loved one. I'm not. He was my Ачмуреная фраза. Гэта самае. Карацей, ён у яе пытае, типу, ці вы на вакацыях? Ну, типу, vacation. І яна такая, не, я тут, ну, блин, гэта жарт, карацей, брытанскі ангельскі. Ну, брытанскі ангельскі, амерыканскі ангельскі. І атрымліваецца, ён пытае у яе, выкарыстоўваючы амерыканскае слово vacation. Так, яна такая, не, я тут on holidays. І гэта брытанскі варыянт. Гідрапан гучыць грамчэй, чым тут на твічы. У сэнсе? Ну, типу, просто я не ўпэўнены, ну, я не ведаю, як просто адаптаваць гэтую, каб жарт застаўся. Ну, я просто вось гэтага не ведаю. Ага, не, я ў отпуске. Вы на вакацыях? Не, я ў отпуске. Ну, вось, вось прыкладна такое. Але гэта адаптацыя такая, ну, вельмі, ну, не самая трапная. То бок яна якраз такі падкрэслівае адно і тое ж слова, якое значыць літаральна адно і тое ж рэч, просто на гэтым самым. Ну, канкрэтна розніцу брытанскі і ангельскі, амерыканскі ангельскі, таму што гэта вельмі трапна ў гэтай сітуацыі. Гідрапан гучыць грамчэй тут, чым тут на твічы. Ну, гэта нармальна, так. Яны трошкі, ну, апрацаваныя гэтыя відосы. Ну, перабалансіраваны гук. Ну, трасянка беларуская. Ну, так.
Просто тут зноў жа як бы губляецца канкрэтна канфлікт амерыканскага брытанскага, ну вось тады атрымліваецца як бы чаму бы, ну як бы яно не накладваецца на сітуацыю ідэальна. I'm sorry to hear about your husband's death. You wouldn't be if you knew him, my dear. Але гэта мне падаецца да канца не полностью не перадаць. Daphne suggested a change of scenery. Paris, she said. The wild romance is just what you need to take your mind off the inquest. Well, the closest I came to romance was being wooed by a drunken Breton chef. I must say I was disappointed with his coq au vin. Not at all what I was expecting. I was thinking of cutting my holiday short, packing my bags and heading back to Hemel Hempstead. That was until last night. А What што happened to you last night? адбылося? I was stricken, Mr. Starbot. Cupid's arrow has cleft my bosom. They couldn't really miss. It was just as I'd always imagined it should be. The intimacy of candlelight, romantic music tinkling across the room, and then a stranger's glance. Those brooding eyes, that suave manner, those tight trousers. He was the man I'd been waiting for all my life. I'm glad he finally turned up after all these years. Ah, but it wasn't to be. He was merely toying with my affections. And if I ever catch up with him, he's dead. Цікаво. Цікаво, про кого яна кажа. Типу, прыезжы кажа адно, а мясцовы іншае слова. Яно бы падышло, калі бы сітуацыя адбывалася не паміж амерыканцам і гэтым самым і арыстакраткай, ну, звычайна там амерыканскім турыстам і арыстакраткай, і не ў вельмі лакшэры гатэлі. Просто сітуацыя трошкі... Яны абодва турысты ў гэтай краіне, і атрымліваецца, як бы яно міма. Ну, то бок, ужо не пра тое атрымліваецца трошкі. Просто з-за таго, што сітуацыя не тая. Ось, калі бы падзеі адбываліся ў Брытаніі, тады добра. Ну, тады бы яно было бы трапна. Ну, то бок, сітуацыя, калі бы падыходзіла... Яна не мясцовая. Не-не-не. Яны абодва турысты. І калі бы сітуацыя адбывалася ў Брытаніі, то ўсё было бы вельмі, вельмі трапна. Ось, на жаль, не, яно не настолькі падыходзяча. Ось. Who was the guy who led you on? His name is Merlin. Я зразумеў, краце. Яна закахалася якраз такі ў нашага забойцу. Алера. The man you know as Merlin is a fake. What do you mean, sweetie? He's a murderer. He also uses the name Khan. I am shocked, Mr. Starbot. Shaken. I took him to be a gentleman, a man of honor. Do you know, I'd rather like to assist you in stitching him up. When did you last see Merlin? It was no more than an hour ago. He came downstairs and spoke to that Clark chappie. Something passed hands. I couldn't see what exactly. A briefcase? No, smaller than that. A bundle of papers, perhaps. The clerk put it in the hotel safe and Merlin went out. Мерліна зараз няма, ну, то бок Хана Мерліна, я не ўпэўнены, якое яго рэальнае імя. Ён пакінуў гатэль, яго зараз тут няма. Можа, потым знойдзем. Добра? Are you sure you saw Merlin putting documents in the safe? Yes, darling, positive. Нейкія дакументы ён перадаў у Wonder сейф. what they were. Obviously something of great importance. Yeah. I'd sure like to get my hands on whatever it is. I'll bet they had something to do with Plantow's briefcase. Has Merlin returned to the hotel? No, he hasn't. Are you going to search his room? If I could get in there, I would. Did you know there's a gangster out front? What makes you think he's a gangster? The Italian suit and the bulge in his pocket? I know plenty of men with Italian suits and bulges in their pockets. That doesn't necessarily make them gangsters. That gangster I told you about? He went through my pockets just now. Good heavens! One never knows what to expect in foreign parts. Thank you for the warning, young man. I shall hide my credit cards in my underwear. I have to go, ma'am.
Каментар, карацей. Леді П'єрмонт. І, карацей, яна така, ну, ми такі... Блін, ми там гангстерів звонку бачили, ось там, ось на вулиці. Пальцем показую. І яны, карацей, виглядають докладно гангстери. Яна така, о, ну, блін, ну не обов'язково мужчина, який ось в описанні там чоловіка, буде гангстером. Він такий, ні, яны мене обшукали, повністю по моїх кишенях, повністю обшукали мене. Я така, ой, яна така, ой, яка жудость. Мені потрібно тоді запихнути свої кредитні карточки собі у майтки. Ось, вона там доволі хтива така леді. Так. Добре. I recognized the guy. It was the Nobel Prize winner from the country whose name I couldn't pronounce. Excuse me, didn't I see your picture in the news? You're that Nobel Prize winner from some unpronounceable Eastern European state. Yes, that is me, in person. I don't want to worry you, but have you had any threats on your life? You know, mysterious phone calls, letters made up of headlines cut from the newspaper. I don't know what you're talking about. Окей. Як гэта? Гэты чел атрымаў Нобелевскую ўзнагароду, і дзесьці ён з нейкай у... Ён так і сказаў яму такой, гэта ты, чел, які атрымаў Нобелевскую ўзнагароду з краіны, якую хрен вымовіш з усходняй Еўропы. Я такі, ага. Амерыканец. Ось. Карацей, ён, магчыма, можа быць ахвярай наступнай нашага забойцы. Тым больш, што ідэальная камбінацыя, ён яшчэ і ў гатэлі гэтым спыніўся. Вельмі падазрона. Have you any idea what this tool might be used for? I cannot guess. Would it mean anything if I told you it was for lifting drain covers? Such technology fills me with wonder. Do you recognize this tool? Already you have astounded me with your advanced Western prom. Не знаєш, May I пальці shake мені you руку? by the hand? I do not shake the hands of imperialist dogs. А йо-моє. Now that's a real bad attitude problem you've got there. Окей, я не притискаю гэты самым руки імперіалістычным свінням. Угу. What does this clown's nose suggest to you? In my country, we have no use for clowns. I'm glad to hear it. They were dealt with most severely in the last cultural cleansing. What about the mimes? Did you get them too? All gone. Our streets are mime-free. Sounds like heaven. Я не ведаю, я не магу гэта ўсё перакласці вам, тым больш што жарты такія вельмі, ну... Ён, карацей, пра культурныя чысткі расказвае, па тыпу, о, не, у нас няма клоунаў, таму што у нас яны гэта была першая культурная чыстка. У вас мімы ёсць? Ён такі, не, ад іх мы таксама пазбавіліся. Вось такі, о, гучыце край. You don't care for clowns, do you? They belong in the circus, like fleas and bearded women. Does this goo-smeared tissue mean anything to you? No, it doesn't. Do you recognize this man? He calls himself Khan. Yes, I know this man. Why do you carry his photograph? I'm a private detective. This is a photo of Khan, right? That is just one of the О, names ён that ведае пра тое, што is Хана называюць рознымі імёнамі. Have you seen a clown? I beg your pardon? The clown. A guy in funny pants. Have you seen him? My pants are from England. Marks and Spencer. They are a pleasure and a comfort to wear, with much support. I'm real glad to hear that. You know, it's good to know you Nobel Prize winners are human too. In my country, the people make do with string and egg cartoons. For pants? For everything. Oppression is the mother of ingenuity. Блин, этот диалог з ім просто неяк мяне абсолютно выбівае. Ён дакладна палянка? Я не ўпэўнены. Ён жа так і не прадставіўся. Do you know a guy called Plantow? I don't know anybody in Paris. Oh,
Well, Він this такий guy's dead стереотипний asking чел about dead men? постсовєт I Юніон. have seen enough of them to last me a країни. lifetime. I'm, Альбо, sure ну, am. зараз я не Thanks впевнений, for в your якому ході help. відбуваються події в гульні, до речі. Я не впевнений, що конкретно 96 докладом. А, ні, почекайте, у початку гульні казали, у якому годі відбувається. І мені подається 99-й там узгадувався. По типу конець тисячогоддя. End of Millennia він літерально узгадував. Там може бути смачний акцент. Так, абсолютно артикуляція така моцна. I have a strong accent. I want to hear from you more. Thank you for your cooperation. Ну, ён дакладна пост-Совет Юніон, ну, по типу імперіалістичних свіней, але ён не абавязкова паляк, ён можа быць гэты сам і з Беларусі тэхнічна так-то. hello again. Але я сумняваюся, калі... Bye. А, ну вось мы размаўлялі. Ён можа быць адкуль заўгодна, по типу просто, ведаеце, стэрэатыпічны ўсходнееўрапейскі чэл. It was У the пачатку register of guests нулявых, staying ну, не нулявых, у пачатку 90-х карацей. There was no one registered under the name of Khan, but the name in the book for room 22 was Merlin. Угу. Так, Мерлін зареєструвався у 22-м номері. Hanging from a brass hook was a key and a plastic tag. Я можу забрати? Я ж можу забрати, так? Excusez-moi, monsieur. What? You are trying to steal that key. О, ні, не скрасти, No забрати його. way. Non way. The clerk wore a disdainful expression, like he'd been born with it. Він такий, типу, спробує дотягнутися до ключа готелю, і він такий, ну, о, месьє, ви спробуєте скрасти ключ. І він такий, ні, ну, ні у якім разі. І при гэтым говорить гэта, імітуючи французьку мову. Non way. I want some information. Who are you? The police? I'm conducting a private investigation. Ah, I know only too well what you mean. That is one of the drawbacks of the catering business. When people book into an hotel, they leave their morals at home, no? Так, не халериш собі у мене питання. Питання до його шмат, але саме важне. Ти бачив мій What інструмент? do you make of this tool? Stunning, monsieur. I bet you handle it like a professional. Ён спадзяецца, што мы карыстаемся як прафесіянал. Вядома. Hey, shake my hand. I'd rather not, monsieur. I'm still sore from the shock administered by one of the guests. He was secretly concealing an electrical device in the palm of his hand. Practical jokes are so puerile, don't you think? Oh, yeah, sure. Яго ўжо шокам білі. Блін. Hey, shake my hand. I have already explained why I would rather not. Do you recognize the man in this photograph? Yes, monsieur. That man is one of our guests. What name? I cannot tell you that. It's Merlin, isn't it? Alias Khan, the clown. I told you, I cannot tell you that. Is this Merlin room 22? I couldn't say. It's a bad likeness. This photo was taken by one of Europe's most promising photojournalists. Vraiment? What does he use? A pinhole camera? Would it make a difference if I told you the guy in the photo was a murderer? We are accustomed to catering for celebrities, monsieur. Movie stars, politicians, royalty, sporting personalities, they all stay here.
Дивно его отказ, он такой, вы видите, что человек на фотах это забойца? Они такие, о, мы розных селебрити обслуговываем, розных там зорок кіно, палітыкаў, там спартыўных зорак і так далей, там пералічвае. Такі, это что забойца? А, ну так, яны ўсе тут спыняюцца. Did I show you this photograph? Yes, you did. What do you make of this tissue? Do you wish me to dispose of it for you, monsieur? Hey, no! It could be useful. I'm holding on to this. As you wish, monsieur. Perhaps you would like a little plastic baggie to keep it in? Nah, it's fine the way it is. Я нам прапанаваў гэтую серветачку ў пластикавы пакет пакласці. Мы такі, не-не-не, ўсё ў парадку. Мне What do падабаецца, you як make of яна this tissue? непрыемная You have на shown me that дотык. already, monsieur. Do you recognize this red nose? No, monsieur. I'd just been manhandled by a gorilla. Yes? I do not see any signs of a gorilla. No, not a real gorilla. It was a guy who looked like a gorilla. It happened right out front of this building. Let me get this quite clear. Are you complaining or bragging? I want to know what you're going to do about it. The scrawny one has a gun. I suggest you contact the police. Can't you do anything about them? What goes on in the streets of Paris is hardly my responsibility. Добра, атрымліваецца, хутчэй за ўсё гэтыя двое на вуліцы за паперкамі гэтымі прыйшлі, так? Эрлейд Хор. Ну, блин, як выбрацца. Я думаю, што нават калі я атрымаю гэты самы дакументы, мне прыйдзецца іх у акно дзесьці выкінуць. А альтэрнатыва пазбавіцца ад іх дзякуючы паліцыі. Толькі паліцыя мне хутчэй за ўсё нічым не дапаможа. Ну, высокая верагоднасць. Aren't you concerned that your guests are being intimidated by gangsters? No one else has complained, monsieur? Did they steal anything from you? Well, no. They didn't find what they were looking for. What was that? I don't know. I don't think they did either. I'm looking for a man who dresses like a clown. This is a highly respectable hotel, monsieur. There are no clowns here. If you say so. I believe Khan, the man with the scar, is also known as Merlin. The man who has taken room 22. What of it? What do you want? Access to his room. Do you have a license, monsieur? Huh? A private investigator's license? Well, not exactly, but I can explain everything. I am sorry, but without credentials, I cannot help. I insist you give me the key to Merlin's room. I cannot do that, monsieur. Ну, This ключа guy нам не дасть. Merlin is a menace. So you say, monsieur. He's not only a danger to society, but to your guests as well. He has toyed with the affections of Lady Piermont. Ciel, are there no depths to which he will not sink? Precisely. He's already killed once, twice, maybe as many as 3 times. With your help, I just might be able Няўжо гэта to... паўплывае на But яго? what if he finds out I have helped you? No, I cannot do it. Do you know a man named Plantow? No, monsieur. Першае, што на яго паўплывала, ну, увогуле, ён такі, не, ну, в прынцыпе, паводзіць сябе як адэкватны чэл за стойкай, ну, я забыўся, як называецца, на рэцэпцыі, карацей. Першае, на што яго паўплывала, гэта то, што мы сказалі, што ён граў сэрцам ледзі, блин, забыўся, як клічуць, якая зараз грае на піяніна. About the key hanging on the hook over there. Oui, monsieur. Which room is it for? Number 21. Is that room taken? No, the guests checked out this morning. I'd like to check into room 21. That is not possible. How come? You said it was vacant. It is reserved for another guest. Rats. Блин. No, monsieur. That Не мо... Блин. Блин, гэты гумар. Я нават не ведаю, як гэта вам перакласці. Ну, ён... просто нечаканы каментар ад гэтага вядучага, ну, рэцэпцыяніста. На як перакладаць гульню адправляецца 500? Ён раптоўна такі, мы такі, блин, халера. Ну, просто наш персонаж такі, блин, халера. Ну, там,
пацукоў узгадаў. Халера, і ён такі, не, галандцы. Просто з не халеры, просто гэты каментар такі зусім. I'd like to retrieve something from your safe. Ah, oui, monsieur. May I see some form of identification? Like what? A driving license, perhaps? I don't drive. Your passport? I don't have it with me. I could show you my operation scar. I'm sorry, monsieur. I must have some form of unique ID. You won't find a more unique ID than my scar. I'm sorry. I must insist on a more traditional identification. Rats. Thanks for your help, buddy. Я думав, зараз він так само прокоментує про голландців. What now? Thanks for your... Добре. Ключ не атрымалі. Ні халеры у нас няма. Катька, агледзець статую хаця бы. The figure of a sexless youth was frozen in mid-skip with a silly grin on its stone lips. Што? Што у нас дадалося? Я па тыпу паўзаемадзейнічаў з ёй, але... Вельмі дзіўна. Оп, я паспрабаваў паўзаемадзейнічаць ключ дастаць нашым інструментам. Вось там нумар 22, вось гэта, далей там не памятаю які. Мы нават не можам паглядзець, зразумеў. У старой версіі трэба было кожна правяраць проста самастойна. The sign on the door read 21. The door was locked. The sign on the door read 22. І вось гэта нумар, які нам The патрэбны. description was correct. This was the killer's room. The door was locked. Ну і 23, я не спадзяюся, што там штосьці Room карыснае будзе. 23. The door was locked. Добра. Інструмент можа нейкі, можа ўсё ж такі ён дапаможа? Малаверагодна, але чаму б не? Не, малаверагодна. У гульні абсурду таксама хапае, але ўсё ж слушнага. Ну ён вось такі, яна такая дадае проста лёгкасці, яна не сур'ёзная поўнасцю, а яна расслабленая, і пры гэтым не поўнасцю абсурд нейкі, там, як той жа Аларыі, напрыклад. Ось, яна захоўвае нейкі па тыпу стыль, і пры гэтым яна не сур'ёзная. Пры гэтым падзеі сур'ёзныя адбываюцца, як бы. Серыйны забойца, не трошкі таямніцы. Я разумею, чаму з гэтага вырасла цэлая серыя. Гэта вельмі файная праца. Вельмі файна. Зараз зноў агледзець. Давайте паспрабуем. Я не вельмі магу штосьці ў гатэлі зрабіць, але я пайду у паліцыю, паспрабую пазбавіцца ад гэтых хлопцаў. Хутчэй за ўсё ні халеры не атрымаю. І пайду да нашай фотографкі. Каб яна нам нешта трошкі паказала, можа. Яна, звычайна, дае самыя такія карысныя рэкамендацыі па прасоўванню сюжэта далей. Excuse me. What do you want? I'd like to report Miss... Yes, monsieur? Where is the victim? I'm the victim. I've been harassed by a pair of thugs. I see. And where did this alleged assault take place? Outside the Hotel Ubu. They stopped me as I was leaving and went through my pockets. Could you describe the suspects, monsieur? One looked like a gorilla, and the other looked like a weasel. Their names are Flap and Guido. Bon. I'll get them this time. What are you going to do about Flap and Guido, Sergeant? I'm going to bust them, monsieur. For years I have been hoping to pin something on that pair. Now's my chance. I'll show them. And the inspector. Thanks, Sergeant. Thanks for taking me seriously. I'm only doing my duty, monsieur. Яны сапраўды пазбавяцца ад іх? Добра. Паразмаўляем з арыстакраткай, добра, вернемся яшчэ. See you later, Sergeant.
Я толькі пайду да дзяўчыны, ну, раз уж планаваў. What do you think I should do next? I think you should look for clues at the I guess so. Ага, ну, в прынцыпе, не, пакуль нічога карыснага не дала. У нас новых аб'ектаў ніякіх не з'явілася, таму... See you later. О, I Я could go мог. back to the hotel. Whatever the я, можа быць, неяк... Ну, каму я патэлефанаваць магу? У мяне тэлефону гатэля-то няма. Я мог бы на рэсепшн патэлефанаваць, напрыклад, такі варыянт. Альбо яшчэ ў алеі за гатэлем пашукаць. Давайте вернемся ў гатэль. І, блин, а паліцыя што? Яна не пазбавілася ад іх двух. О, піяніна можна пакранаць. Hi, ma'am. Hello, George. What can I do for you now? О, пачакайце-ка, I я зараз have- піяніна пагляджу, там з'явілася It опцыя was з a magnificent нумаром. old Steinway piano. I figured the lady at the keys wouldn't appreciate a duet with a musical illiterate like me. Hi, ma'am. Hello. Would you distract the clerk while I borrow a key? Are you asking me to aid you in a criminal act, darling? Oh no, it's the key to an empty room. And why, may I ask, do you wish to gain access to an empty room? Do you plan to squat? No, ma'am. The Scouts honor? I was never in the Boy Scouts, ma'am. No, you should have been. What were your parents thinking of? It's a fine way for a boy to get licked into shape. Now tell me, why do you want to get into that room? It's next to the room the killer is using. Ah, so you plan to eavesdrop on Merlin? I was hoping there might be a connecting door. I shouldn't think my feminine charms would be much use in this case, but a good dose of English arrogance might do the trick. Цудоўна. Зараз яна нам дапаможа. I say, you there, flunky. Oui, madame. Listen carefully. You do understand English, don't you? But of course, madame. Good. I wish to deposit some jewelry for safekeeping. I understand. Are you quite certain? Bien sûr, madame. Over to you, my dear. Давай. Оп. In the back of the office was a small safe with a combination lock. Не магу нешта там зрабіць, паспрабаваць туды пралезці яшчэ? Не? Добра. There was no one registered under the name of Khan, but the name in the book for room Добра, праблема вырашана. У нас ёсць ключы. Мы зараз можам трапіць не ў сам нумар Кана, але ў суседнюю дзверь. У суседнія дзверы, то бок у суседні нумар. was Так, але ў мяне ёсць ключык. Дзе ён там? maybe it wasn't the right room, but this was the right key. Добра. Зараз пытанне, ці магу я дзверы да яго нумара няма. На жаль, не пашасціла. Бывае такое, што нумары звязаны дзвярыма, і, ў прынцыпе, нам толькі неяк пралезць праз дзверы, і ўсё, мы трапім у суседні нумар. На жаль, не. It was a massive mahogany wardrobe. Пусто, так? There was nothing in the wardrobe apart from a vague, lingering smell of camphor. Акно ёсць. Можна ў акно паспрабаваць выбрацца. Можа яшчэ нешта... Не, больш нічога не бачу ўвогуле. Трошки піксель-хантінга, але тут... Дадалі яшчэ... Мне падаецца, гэта не было ў арыгінале. Вось гэта невялічкая кропачка, якая паказвае, што паблізу ёсць прадмет, якім я магу паўзаемадзейнічаць. То бок, я праводжу блізка, і там яна яшчэ паказвае. Вельмі дапамагае. Калі ты A шукаеш дзесьці cabinet паблізу. stood beside the bed.
cabinet was empty, but it smelt of onions. No kidding, it really did. Окей. Цибулею трохи пахне з гэтага самага, са століка прыкраватнага. The window looked out over a narrow alley surrounded by high Гэта якраз такі walls. задні... Я неяк спрабую скласці кірунак. Атрымліваецца, гэта якраз такі ў алею вядзе гэта акно. Трошки ризикуємо. If I wanted my shins sticking out of my shoulders, I could have jumped. Mama Stobart didn't raise no suicidal fools, though. If I wanted my shins, Mama Stobart... Ну, кайфує. Вельмі файна. Ну, зроблена гульня. Блін, як же круто, а? Просто, ну, гляджу, і якось воно і в оригіналі промалювано було. І ремейк приємний. Ну, просто виглядає, є на що поглядіть. Боку зачепиться. The cabinet had no drawers, just a single door. Яшчэ няма піксель-хантінгу. Ну, якби, я сумніваюся, што ён выйдзе на той The узровень, assassin які had быў been у too The Longest smart Journey ў to першым. leave incriminating evidence beside his bed. Але мне патрэбна што-небудзь у... О, пачакайце-ка. Вось ён брифкейс яго. It was the battered leather briefcase I'd seen Plantar carrying just before he died. I searched the interior of the briefcase, but as I'd half expected, it was empty. Документи. Ну, 100% документи ось у гэтым The closet was a сейфе. solid, impressive piece of antique Зараз furniture. мы знайшлі чемодан, і ў чемодане было пуста. Хутчэй за ўсё, дакументы, якія былі пакладзены ў сейф, гэта тыя дакументы, якія былі ў чемодане. Касцюм Піксі, так? Не? Ой. Не, адчыні назад. The pants were newly laundered and pressed with immaculate creases. There was nothing in the pockets of the pants. Угу. Гэта рэальна не халера. The interior of the closet was large enough for me to climb right in. Там можна змясціцца. А што калі? The door led back in. Я магу выйсці адсюль, не? Магу проста выйсці. Опа, ідзе. Окей, хаваемся ў шафе. I had the А, ён аўтаматам гэта зрабіў. Я нават нічога не рабіў. Пашчасціла, ён не заўважыў, штаны перапрануў. А вось у гэтых штанах можа штосьці быць. The pants matched the jacket which the killer had lost in Paris. Што мы там I пазабіралі? couldn't believe my luck when I found two items in the Мгм, pockets of the дзве рэчы там pants. было. The first was an ordinary matchbook. No matches, no clues. The second was a pass card which read Thomas Merlin, Gruber Electronics Corporation. Угу. Один набор запалок, але пустая, ну просто это, якая коробка запалок, а без запалок. І ID-картка, якая належала Мерліну, там бла-бла-бла, штосьці Мерлін, Gruber Electronics корпорація. Гэта яго ідэнтыфікатор. На ўзроўні Longest Journey не выйдзе. У Longest Journey, дарэчы, ну там просто першая, я толькі пра першую частку кажу, там месцамі такі піксель-хантинг, другая поўнасцю, ну, мякка ў гэтым сэнсе, ты як бы, калі ты просто сачыш за сюжэтам, ты
Ты як бы разумееш, што табе рабіць. Ты можаш трохі згубіцца, але там усё лагічна, усё на месцы. Але ў першай частцы час ад часу табе патрэбна просто абсалютна абсурдную рэч рабіць месцамі, якая знаходзіцца халера ведае дзе, нават у лакацыях, у якіх ты быў вельмі даўно, і табе час ад часу патрэбна падбіраць рэчы, якія ты ўжо ўжываў, то бок пасля таго, як ты іх скарыстаў. Звычайна квесты яны як бы добры по-добраму яны звычайна забіраюць, то бок ты выкарыстаў прадмет і ён табе вярнуўся ў кішэню. Там ёсць такія моманты, калі ты павінен яго забраць. І ты просто можаш яго там пакінуць і ўсё, і ты не прасунешся далей наперад, тебе нават просто няма гэтага прадмета, і ты не ведаў, што ты можаш скарыстаць яго другі раз, таму што ты мог яго забраць. Пры гэтым гэта не заўсёды так працуе, гэта нестабільна ў гульне. Самае важнае ў такіх гульнях яшчэ стабільнасць таго, як увогуле ў любой гульне. Калі ты штосьці робіш, гэта павінна быць так заўсёды. То бок адзін раз так працуе, заўсёды так працуе. Калі ты кожны раз павінен забіраць прадмет, пакажы гэта ў пачатку усю гульню, каб чалавек забіраў прадметы, і тады ўжо можна неяк там працягваць. Так? Калі зойдзеш яшчэ некалькі хвілінак, даведаемся, што файныя выразалі ў першым рэмастары. Добра, давай захаваемся. У нас не тое, каб шмат часу, ўжо мы трошкі ўжо пералезлі на 15 хвілін за таймер. Вось. Я жадаю паспрабаваць выйсці з гатэлю. У нас, на жаль, прадметаў. Я баюся, што мяне штосьці забяруць зараз. Вось гэта моя праблема. Калі яны знойдуць гэтую ID-картку, мне падаецца, у мяне праблемы будуць. У вакно там я магу паспрабаваць штосьці выкінуць у вакно. Давайте я паспрабую в окно выкинуть из 21 номера. Просто прадмет взять эту картку и набор запалок. Посмотрите, зачинено. Где там? Я просто боюсь, что мяне просто позбавить моих рэчаў. Я абавязкова павінен туды выходзіць, альбо я могу просто ўзаемадзейнічаць прадметам. Вось так. Усё так, але рано. Ага. То бок я перастрахаваўся, так, занадта. Бо я бы гэты два прадметы выкінуў. Зараз паспрабаваў бы. Так, давайте патэлефануем. Давайте зараз адразу патэлефануем. Мало ли, мне не падабаюць ставіць два чэла звонку. Закладна праблемы будуць гэтага. Тодрик, Ніко. Bonjour, couleur. Hi, it's George. I have the address of the killer's hotel. If you're going to pay him a visit, take care. Remember, that guy's a professional. Thanks. I'll be fine. Трэба знайсці яшчэ адзін прадмет, захавацца, спачатку выйсці. Вітаю. Ой, мы насамрэч скончваем. Я просто... Давайте паспрабуем просто выйсці. Просто у мяне ўжо ёсць прадметы, і я не бачу, што я магу яшчэ ў гатэлі рабіць. Hold it right there. Search him again, Flap. Nothing, Guido. Okay, let him go. Тое, што ім патрэбна, у нас няма, то бок гэта не картка, не гэтыя запалкі. Але куды я іх прыкладу? ID-картку. Давайте поразмаўляем яшчэ з мясцовымі. Леди Hi, П'ермон. Hello, George. What can I do for you now? I found this pass in Merlin's room. So, that deceitful little man is passing himself off as an electrician, is he? Uh-huh. This guy probably has a million faces. Яшчэ? Would you like to keep Merlin's pass as a memento? No, darling. My broken heart is reminder enough. А яшчэ раз? Would you like to keep... No, darling. Добра, нельга. I found this matchbook in Merlin's bedroom. It came from the Club Alamut. Клуб It Аламут. might be useful to find out if that club is in Paris, George. Угу. Do you want this Ён key? не ў Парыжу. No, thank you, darling. Do you want this... No. Добра.
А ні, чому не запитати, що за увогуле за клуб таке? Hello again. Do you recognize? No, No, I do not. Does the name on this matchbook mean anything to you? indeed it does. For Alamut was the home of the old man of the mountains. You do not know him? No, I don't. А можете Tell me казка again больше about про Alamut. Аламут? It is the home of the old man of the mountain. А чаму вы не кажаце, дзе гэта ўвогуле? Што за клуб Do you Аламут? recognize this key? No, I do not. Thanks for your help. Goodbye. М. Ну ты давай, клерк. What now, monsieur? Я Does электрик. pass mean anything to you? That is Monsieur. That's О, right. не. Merlin the murderer. I want to see what he's left in your safe. Impossible. I cannot betray his confidence, no matter what you say he's done. You're making a big mistake. Maybe. I can live with that. Did I show you this pass? Oui, monsieur. Блін. Does this matchbook mean anything to you? Non, monsieur. Добре, не халяря. Do you Видите, что у меня recognize есть? this key? That is the property of the Hotel Ubu. Correct. May I ask how it found its way from the little hook to your pocket? О, I гэта believe просто випадково. it was put there by a poltergeist. Полтергейст. No, 100% monsieur. полтергейст. The hotel is regularly serviced by an exorcist. Я такі, вы поверите, калі я скажу вам, што гэта яго полтергейст мне ў кішэню запіхнуў. Ён такі, не-не-не, гэта регулярна правяраецца экзарцыстам. I suppose you want the key back. Not especially. The room is. Since you are so determined to conduct your little. Ну, добра. Thanks for your help, buddy. І я не магу туди пролезти, так, у сейф. Я не разумею, а што, як я магу... Просто, ну, я не бачу далей да наступнага кроку. Вось зараз я канкрэтна не бачу свайго наступнага кроку. Дагэтуль усё было зразумела, зараз не. Я здабыў прадметы, якія мне нічым не дапамагаюць. І ўсё. Арыстакратка дапаможа сейфам, а я ж ужо... Праз опцыю ключэй? Hi, ma'am. Так? I got the key. Ну, дык далей Would you опцыі like нема. to keep Merlin's No, I Я showed you, but ўсё it wouldn't- меркаваў уже. То бок, ну, я зараз не разумею, што... А, пачакайце-ка. А, зараз яна далей працягнула. Добра. Блін, я не чакаў гэтага зараз. Я ўжо думаў, я полностью выкарыстаў гэта. Did you place a package from Merlin in the hotel safe? I did, madame. And did my friend here show you Merlin's identification? Indeed, he did. But What's the problem? he isn't Merlin. A mere academic detail. Give him the package. But that is against the law. I happen to be a justice of the peace, you silly man. I am the law. If he tries anything, shoot him, George. My pleasure, Lady Piermont. One moment, please. You know, I haven't enjoyed myself this much since Greenham Common. I don't know what I would have done without you, Lady Piermont. Voilà, monsieur. Le manuscrit de Monsieur Merlin. Угу. Thanks. How satisfying. An Anglo-American alliance that actually worked. The clerk had given me a tightly rolled sheet of parchment. Што гэта? I decided not to unroll it until I was safely back in Nico's apartment. Добра. It was the ancient Манускрыптнікі. Давайте захоўваемся па рэкамендацыі Вячаславіча і паглядзім. Я ўжо вельмі выходжу за рамкі ўжо на 20 хвілін пазней, так што давайте хуценька гэта паглядзім і ўжо трэба будзе бегчы. Бо самому цікава. Hold it right there. Search him again, Flap. Is this what you're after, Guido? See, that's it. I can explain everything. Well, almost everything. Too late. You're on your way to feed the fishes.
I'm allergic to fish. I break out in blotches when I eat tuna. Let's go. Упс. Мафія нас того. Continue. Атрымліваецца так, яно аўтаматычнае захаванне поўнасцю ратуюць ад гэтага ну, моманту. То бок яны вырашылі гэта рэмастары праблему з тым, што цябе нечакана ну, цябе могуць быць раптоўныя гейм-оверы раздражняючыя. Яны вырашылі ў рэмастары тым, ну, першым рэмастары ў 2009 года тым, што табе іх проста прыбралі поўнасцю, але гэта контент усё яшчэ гульні. А тут гэта аўтазахаваннямі вырашаецца. Вось. Вельмі важны момант, насамрэч, гэта важны момант у гульне, бо персонаж памёр. І ўсё. В оригинале пришлось перегуливать 1,5 гадзіны. Абсурдная ситуация. А захаванні, як у оригинале працавалі, ты па тыпу ў любы момант мог захавацца, альбо, напрыклад, на тэлефонах, альбо нешта такое? Мне просто цікаво. Дарэчы, стары варыянт гэтага, ну, карткі, на якой мы записываем усе нумары. Угу, у любой момент, але руками. Ну, добро. Эй, я хочу тебя покинуть. Ну ладно, давайте, Николь, потрефонуем, бо я не могу отменить этот режим. Hi, are you okay? I'm fine. Hey, I've got something. Oh, yeah? What is it? А, манускрипт. Surprise. Oh, I don't like mystery, George. I can't tell you just now, but I'll come show you soon. Добра, на гэтым будзем скончыць. Давайте меркаванне трошки падсумуем. Файны рэмастр. Месцамі трошки дзіўна анімацыя сябе паводзіць. І як мы за ўвесь час не вельмі вызначылі, хто шыі ўсё ж такі ўдзельнічала ў гэтым альбо не. Складана сказаць, шмат чаго выглядае проста як... Ну, калі ідзе гаворка, то атрымліваецца, што хутчэй за ўсё гэта проста апскейл з рэмастара 2009 года у некаторых момантах. То бок яно неяк кавалкамі як бы зроблена. І галерэю скажаш, по тыпу я не магу адрозніць. Месцамі выглядае вельмі прыгожа, анімацыя трошки бянтэжыць, я кажу там у некаторых момантах, але арыгінал выглядае проста ажмурэнна. Я разумею, чаму, ну, куды грошы, скажем так, на распрацоўку пайшлі ў 96-м годзе. Ось, вельмі такая, ну, аніміраваная, вельмі падрабязная гуня. З лёгкая па сюжэту, не напружваючая, але пры гэтым гісторыю пра забойства, пра падзеі ў Парыжу. Я так разумею, ну, як гаворка была, мы будем па сусвету падарожнічаць, карацей, ну, такая паглыбляючая гісторыя, хацелася б яшчэ паглядзець. Вось. На гэтым буду скончваць, буду перадаваць вас далей, бо ўжо часу зусім затрымаўся. Вось. Добрых вам выходных. Так, глядзім, хто ў нас чым займаецца зараз. Зараз у нас Лепус у трэцім Ведьмары і Літл Зорка у другім Овервотчы. Давайте вас я сёння да Лепуса адпраўлю, бо да Літл Зоркі апошнім часам часта даволі адпраўляў, а Лепус не тое, каб часта ў дзень стрэміць. Вось, добренька, добрых вам выходных, добрага вам дня дапрацаваць ужо, тут пятніца, ужо трошкі засталося і будзе адпачынак. У каго будзе адпачынак, ну, можа хтосьці ў выходны працуе. Добрага вам дня, я зараз шукаю Лепуса. Лепус. На скелігі адпраўляюцца. Добра. Ляцім да яго.